Добрый дзень, добрай раніцы, у каго як. Сёння працягваем далей, давайте адразу буду запускаць, бо у нас шмат чаго патрэбна паспрабаваць зрабіць. Я думаў, што давайте па парадку. А, Blueprints — гэта наш рагалік, роуглайт, пазл. Можа быць, я вам кота адразу нават паставіць магу. 31 дзень у нас пайшоў. Мы знайшлі адразу шмат чаго учора, ну, у сэнсе, на учорашнім стрыме, адразу шмат усяго. Адна з рэчаў, якую мы знайшлі, гэта тое, што маёнтак спрабуе нам нешта сказаць. Вось. Я збіраўся выпісаць асабіста літары, якія ў нас тут атрымліваюцца, што ў нас па словах. Я не паспяваю гэта, не паспеў гэтага зрабіць асабіста, таму мы заробім гэта зараз. Я зраблю прынтскрын таго гэтага дома, так, і асабіста у пэйнце намалюю. Так, дажылі з будынкам размаўляем. Яно і ёсць. Так, я спадзяюся, зараз я ў пэйнце гэта адчыню. Ёсць адна адзіная праблема. Я не магу зараз кантраляваць прагляд. Ніяк, паглядзім. Ну, будзе. Я даўно жадаю сабе усталяваць такую штуку. Так, вось, яно у мяне ў пэйнце ёсць. Усталяваць плагін для OBS, які дазваляе маляваць літаральна на стрыме, паверх стрыма, нешта такое. Я вельмі даўно жадаю яго, але, на жаль, у мяне ўсё, я, ніяк часу не знаходжу. Ось зараз было бы ідэальна. Вітаю, містер Сінкер. Так. Плагін, вядома, ўжо усталёўваць не буду, ніякага часу няма на гэта. Слухайте, я вам кота магу зараз літаральна паставіць, пакуль мы будзем тут калупацца яшчэ з літарамі. Глядзіце, у чым пазл. Для тых, таго, хто прапусціў, не ведаў і гэтак далей. У чым сэнс? Увесь маёнтак, у кожным пакоі ёсць малюнкі. І гэтыя малюнкі ідуць парамі. І было невядома дагэтуль, навошта яны патрэбны. Было відавочна, што яны заўсёды фіксаваныя, кожны дзень абсалютна аднолькавыя партрэты ў тых жа самых пакоях. Я маю на ўвазе, што на той же самай пазіцыі. Вось. І калі атрымліваецца, мы спрабуем, я не мог зразумець, дзеля чаго яно, і учора мы знайшлі ключ для гэтага. А ключ даволі просты. Кожная пара — гэта падобныя малюнкі, напрыклад, не ведаю, што ў нас там было. Coast і cost. То бок амаль аднолькавыя словы, якія адрозніваюцца ў адну літару. І гэтая адна літара з'яўляецца літарай гэтага пакоя. Калі расставіць усе літары па ўсіх пакоях, то можна атрымаць штосьці, нейкі надпіс. Мы большую частку маёнтка ўжо сабралі. Нам не хапае верхняй часткі там пары радкоў, і ўнізе там некаторых пакоях, не ва ўсіх пакоях, на жаль, ёсць гэтыя, некаторыя пакоі проста не маюць гэтых малюнкаў. Так, давайте-ка я вам кота літаральна зараз паставлю. Ён зараз з іншага боку ляжыць там у ляжаначцы. Так. Адна праблема, я не магу зараз кантраляваць ніяк выгляд сцэны. Это адзіны мінус. Так. Не, вось сцэна ажыла якраз ідэальна. Усё складваецца. Зараз я камеру падрыхтую. Расшифруем, там будзе дай семачак ад Фауста напісана. І я не здзіўлюся. Так, зараз я пайду камеру поставлю.
Так. І. Там. Ёсть. Угу. І уключить вам. Ну. И аватарку проверять. Блин, я думал, оно ожило, и оно не ожило, ни холеры. Ну ладно. Камера, как минимум, у вас есть? Буде. Так, а зараз. Я яшчэ. Так, холера, у меня лапки узнагороды зависли. Просто зеленый куфорчик горит и не нажимается. Ну, я так разумею, придется просто перезагружать апку. Так, люцик есть. Там вылизывается. А я покуль наладживаю Paint. На жаль, блин, ён... Зноў жа, я не змагу кантраляваць. Зараз. Для вас все нормально, просто до OBS як бы праблема. OBS, холера, ён подвисае регулярно. Я не ведаю, як гэта вылечыць, бо раней такога не было. Потым заявілася і ўсё, і гэта захрасана зусім. Мне падаецца, з новым кампом заявілася. Падаецца. Ну, прыкладна перыяд супадае. Можа быць, яно было раней, я просто не памятаю уже. Так. Ну, блин, я ж так... Я Paint, нават калі захоп зраблю, я ж вам не покажу яго нормально. Блин. Ну, давайте я тады сам сабе буду пакуль маляваць. Бо я могу... Можа быць, у мяне ёсць падыходзячае нешта. Вось гэта захопа, спрабуем. Paint. Што у вас покажется? Як у вас гэта выглядае? У вас нешта показывается там зараз, але нейкая холера. Дзіўна для вас показывается, я не ведаю. Па ідэе, у вас павінен быць Paint, і яго павінна быць бачна. Ну, захоп, конечно, на Paint не працуе. Захоп на Paint не працуе, холера. А на Black and White броецца D500. Дзякуй, містер Сынкер. Давайте, можа, я неяк магу... Не ведаю, чаму. Гэта павінен быць Paint, вось тое, што перад вами. Это вось чорная, вось гэта зараз у мяне запрацавала, дарэчы, я магу рухаць гэтую штуку. А чаму? Блин, не разумею. Вітаю, Руді. Нарэшце я вярнуўся, так, я сам шчаслівы. Так, карацей, Paint нешта... Paintа захопа няма. Блин, а хацелася б вам паказваць. А можа я неяк яшчэ магу неяк прыдумаць вам, каб паказваць гэта? Холера, я жадаю вам паказваць. Таму што, ну, блин, гэта ж маляваць, я зараз буду сядзець просто маляваць увесь час. Так, можа быць, там патрэбна яшчэ нешта іншае захапіць. Не ведаю. Ну не, гэта Paint, так. Ну давайте захаваем, я не ведаю. Просто ён літаральна гэта прыладу ён саму не ловіць нормально. Так, ёсць. І яшчэ раз. Не, ён просто вось ніяк ламаецца неяк на Paint'е. То бок. Гэта я бачыце курсор у Paint'е у самім. І нават ён адпавядае таму, што адбываецца ў мяне, вось толькі я не ведаю. Лухта нейкая. Ну ладно. Блин. Это его разворачиваю, сворачиваю. Paint, якого хера? Тебе задача минимальная, просто бяры ды захоп працуй. Так, тады давайте неяк. Просто я жадаю, каб гэта было хоць трошки інтэрактыўна, таму што у нас тут шмат замалёўваць зараз будзе. Блин. Што я яшчэ прыдумаць магу? А то гэта надоўга. Ну, па тыпу, я пакуль выпішу гэтыя штукі, гэта можа мне хвілін на 15. Можа, ёсць онлайн нейкія рэдактары. Онлайн Paint давайте. Паем нейкі. Павінен жа быць такі, правильно? Я думаю, браузер нормально будзе. Онлайн Paint. О, ёсць нейкі. О,
Так, ёсць. Ёсць пры гэтым такі класічны Paint онлайн. Для нашай мэты падыходзіць ідэальна, так што пофіг. Так, зараз я захоп зраблю. Где захоп мой? PaintNet. Я знайшоў нейкі JS Paint, і ён такі па тыпу, як у 95-й вінде. Так, давайте яго паспрабуем захапіць. О, дарэчы, можа так ажыве, не? Не, ўсё яшчэ так ён не ажыў. Так, зламана ўсё яшчэ халера. Добра, тады давайте вось гэты Paint. Яго зловім. Во, вось ён ловіць, добра. Цудоўна, мы можам нешта рабіць. Так, глядзіце, якая справа. Увесь маёнтак, зараз я прыберу пакуль гэты захоп, пакажу і патлумачу прыкладна як працуе, таму што пазл быў учора, і некаторыя маглі прапусціць, зараз я патлумачу, што я раблю. Бачыце гэтыя малюнкі, якія па ўсяму яны па ўсём маёнтку раскіданы, вось такія пары малюнкаў. І справа ў тым, што яны фіксаваныя. Маёнтак кожны дзень перабудоўваецца, але вось яны застаюцца заўсёды на тых жа самых пазіцыях, то бок не ў тых жа самых пакоях, а на тых жа самых пазіцыях. На ўваходзе вось на пазіцыі 3.1 заўсёды вось гэтыя два. Налева, калі пайсці, там заўсёды будуць такія як чоткі і там нешта яшчэ, давайте бібліятэку, там чытальную залю адчынім. Вось гэтыя чоткі малельныя і ломік, так? Вось яны заўсёды на гэтых месцах, і гэта паўтараецца па ўсёму маёнтку. Увесь маёнтак. Што гэта такое і чаму так? Мы не ведалі, але ўчора даведаліся. І зараз буду тлумачыць, паказваць. Глядзіце, гэтыя штукі, партрэты, значаць нейкія словы. Гэтыя словы павінны адрознівацца ў одну літару. Трэба знайсці такія словы, якія будуць адрознівацца па адной літары, і нам дана падказка была яшчэ для разгадкі гэтай усёй. Гэта штука чытаецца як face, па тыпу твар карткі, так? І ace, то бок туз. Атрымліваецца, яны адрозніваюцца ў одну літару. Адзіная літара адрознення гэта одна літара на пакой. На кожны пакой ёсць одна літара, і ў выніку увесь маёнтак гэта чытальная дашка па адной літары на пакой. У нас хапае часткі, у нас ёсць часткі. Я учора сядзеў, мы там гадзіну, можа, выпісывалі, толькі хадзілі па пакоях, выпісывалі літары, і у нас ёсць большая частка маёнтка. На жаль, не ўся. Вось, і вось чым будзем зараз займацца, гэта мы выпішам, паспрабуем саставіць гэтай маёнтак, гэтыя словы разам. Могуць быць памылкі, я выпісываў толькі словы самі. Вось, і таму могуць быць нейкія, можа, дзесьці закралася памылка, мы, напрыклад, неправільна літару зразумелі, але я думаю, гэта можна выправіць, калі мы будзем разумець у асноўным слова. Па тыпу, калі ў услове памылка ў одну літару, мы плюс-мінус пакінем разуменне таго, што адбываецца, правильно? Так, у нас ёсць наш малюначак, зараз я вам зноў захоп уключу. Paint. Так, не той Paint. Вось гэты Paint. І дзесьці у нас ёсць нейкая. Як жа я даўно не карыстаўся. Так, давайте вось так. І колер няхай чырвоненькі будзе. Будзем чырвоным па блакітнаму будзе відавочна. Так. У нас ёсць літары. Давайте вось як ёсць па парадку. Я, дарэчы, сам сабе адзначыў. Гэта 9, 8, 7. Гэта у нас семёрачка. Каб я проста не блытаў. Таму што ў цэнтры складаней лічыць, і не жадаю пралічваць кожны раз. 4, 3, і далей там 1, 2 лёгка лічыцца. Так, гэта у нас ёсць. 6-4 у нас гэта stage, stag. Гэта літара І. Ёсць. Chart, card, гэта 5-4. Гэта у нас розніца у H. У нас не будзе хапаць літар, таму мы будзем яшчэ вяртацца і шукаць пакоі, якіх не хапіла, але якіх не хапае, я зараз і не ведаю. Fire і fear. І... Так. 3-5. Так,
Гэта быў 4-4-3-5. Гэта ў нас пік і. Окей, розніца. 4-5. Гэта send and. Літара S, розніца. 4-3. 4-3. Вось тут. У нас stage. Гэта у нас літара Т. 2-3. Bridge bright. На G. Так, 2-3. G. G. Так, ёсць. 1-3. Face ace. Гэта вось оно і ёсць. Чакайце-ка, 4-3. Ну вось, 3-3 у нас няма. 1-3. Face ace. Тут літара F. 1-4. Pine pin. І 2-4. Bass bet. 2-4. Гэта вось гэта. H. Так. H. 2-5. Card car. 2-5. УТ. Нешта дзіўнае слово атрымліваецца. Ладно. Так, ну пакуль складываем, потом мы глядзім. 1-5. Stag. Tag. S у нас. Угу. Так. 1-5 был. 2-2. Stairs. Stars. I. Угу. 2-1. Plain. Plan. И. Это вельмі дзіўныя літары пакуль. Можа быць там вось гэтая штука castle. Мы яшчэ гэта нам патрэбна будзе, але блин, я пакуль не ўпэўнены, што мы атрымліваем. Так. І так. Дай семак. Не, пакуль я не бачу ніякіх семак. 2, гэта быў. Не, пачакайце-ка, я неправільна запісаў. Stairs, stars, гэта 2. Так. 1-5, 2-2. Гэта тут I. Вось так. І plain plan. Гэта будзе і вось тут. 1-1. Десерт і дезерт. S розніца. 3-1. Crow row. 4-2. Code код. Так. 2-1 мы не ўпэўнены, але pray, але гэта адзіная ўвогуле опцыя, якая ў галаву прыйшла тады, таму што там некаторыя складаныя вельмі. Ось. Safe, yes. Слухайте, а што? Блин, цікаво, ладно. Давайте пакуль збярэм літары і потым паспрабуем зразумець, што адбываецца ўвогуле. Так. Вітаю, Алексей. Ну, тут капсда, карацей. Так, Planet, Plane, 6-3. У нас на 6-3 розніца у Т. 6-1, Grain, Rain. Вось такая у нас будзе. 7-3, Paint, Pint. А неужо на пятерку у нас нічога не было? Реально? У нас вось тут ні халеры не запомнили? Ну ладно, я потому что я уже пайшоў тут. Я записываў парадку, як я іх знаходзіў. І я, ну, некаторыя просто немагчыма было чыніць, таму што у нас, ну, некаторыя пакоі просто не маюць малюнкаў. Усё вельмі складана. Ну, гэта адзін з самых складаных. Гэта, на мой позірк,
самы складаны пазл пакуль што з усіх. Ну, як бы ён без падказкі, ну, у мяне была здагадка такая, што нешта са словамі па тыпу таго, што на партрэтах, але гэта гучала такім вар'яцтвам, што я вырашыў, што калі гэта ў гульні ёсць, яны абавязкова павінны пакінуць нам падказку. Так, у любым выпадку. Так, гэта у нас была 6-3 ёсць, 6-1 ёсць, 7-3 pain pinned. Вось гэта. Так. 7-2 time tie. M літера. 7. Гэта быў 7-2, а зараз будзе 7-5. Plain pain. 7-4 flan fan. Нешта пакуль што лухта нейкая. 8-4 crown crow. Вось тут N. Так, crown crow. 8-3 house house. 8-3 U. Недастаткова літар. Ну, нейкая лухта атрымліваецца пакуль. І 6-2 coast coast. Gate. Есть слово gate. AIDS. То есть тут у нас целый пропуск. Третий радок придется зараз заполнить. Пробелы будут, хутчэй за ўсё не. Там масштабы, так. Ну, калі з табой спрабую размаўляць цэлы маёнтак, гэта не халеры сабе. Так, давайте зараз робім звычайны забег. У нас ёсць вядомая... Так, трэба з экрана прыбраць, пакуль гэта... Яно вам не вельмі патрэбна. Вось. Я яго пакуль прыбяру. Мы тут робім звычайны забег. У нас пакуль не хапае трэцяга радка. Вельмі моцна. У нас не хапае верхняй часткі маёнтка. Вось, будзем гэта рабіць як... Ну, робім звычайны забег. Збіраем як звычайна, як мага больш інфармацыі за адзін забег. Робім яго як мага далёкім. Нам, па ідэі, у паўночную частку бы маёнтка трапіць. І яшчэ ў мяне ёсць супермолат там узмацнёны, які можна сцены разбіваць. Ён ляжыць у гардеробе. Трэба, калі нам трапіць пакой гардероба, мы забіраем молат і спрабуем разбіць, а там адну сценку бачыў. Яшчэ якую можна разнесці. Так, што ў нас тут? Прадметы на продаж, крокі замест гемаў, гэта не блага. Благословление. Давайте благословление, может, возьмем. Давайте за благословлением я сбегаю. Я возьму себе... Блин, я кроки продолбал трошки. Бессенсовно зараз. Я возьму зараз... Треба было у головном покое забрать гроши. Перед тем, як істи сюди. Бо я 6 кроков зараз гублю просто ни за что. Так, забрали гроши и закидываем их у святыню. Калі усе клеткі павінны быць запоўнены, то 6 гейтс. Ну, гэта так. Там хутчэй за ўсё гейтс. Але я яшчэ не ўпэўнены. Можа быць, гэта пазл... Мы атрымаем літары, але гэта яшчэ само па сабе можа быць пазлам. Альбо мы некаторыя літары атрымалі неправільна. І вось гэта будзе самае балючае. Так, давайте-ка... Адразу... А давайте ўсе грошы кінем на гэта. Што нам, правильно? Тинкерер. Калі вы выцягваеце механічны пакой, вы актывуеце бягучы эксперымент. Это даволі неблага, тым больш, што ў нас ёсць зараз протакол Black Bridge, і мы можам актываваць эксперыменты ў доме без неабходнасці таго, каб знайсці лабараторыю. Лабараторыю складана знаходзіць. І гэта яшчэ эфект на 3 дні, так што я думаю, мы можам вельмі няблага падняцца за гэта. Так. Бібліятэка. Зараз, можа быць, мы кнігу будзем чытаць увогуле бліжэйшую гадзіну яшчэ. Так, бібліятэку выцягваем. Гэта мы сёння можам толькі заказаць бібліятэку. Гісторыя Артинии, першае выданне. Вось эту кнігу мы не чыталі. Давайте закажам бібліятэку, яе прывязуць. Вось тут у нас Stairs, Stars. Ну, у нас нам ужо вядомая гэта камбінацыя, таму нічога новага. Я зараз буду паглядаваць. У нас прапушчаны 3-й радок, 4-й радок, 5-й радок. Так што першыя 2 радкі поўнасцю запоўненыя і з імі ўсё добра. Мы зараз... О, казино адразу. Блин, у меня грошай няма.
Блін, ну такий дрянний вибор. Давайте казино возьму. Тут нема чого використовувати у казино. А, казино і гроші дасть. Так, ну что, рулеточка? Блин, у меня только 15 монеток. Давайте я ще наберу монеток і пазней паспрабую гэтую самую рулетку. Планетарием. Мне тут будет 4 монетки. Давайте лепей гостевый покой. 10 кроков яшчэ сабе атрымаем. Альбо золото. Давайте золото. Потому что тут яблочек яшчэ будзе і у нас... Да рэчы, у нас захавалася 2 прадметы з папярэдняга забега. На жаль, амулет, які захоўваў, іх не захаваўся. А у нас есть соль і адмычкі. Гэта няблага. Так, гэта у нас все ёсць. Ідзем у правы бок по маёнтку. Адчыняем тут пакояў. Кожны раз, калі вы выцягваеце... Блін, у меня няма на гэта гема. Неблагі пакой. Так, у гэтым пакоі даволі просты пазл. Адзін з самых першых у гульні. Даволі проста, але яго ўсё роўна час неправільна раблю. 3 скрыні, адна кажа праўду, адна кажа хлусню, і толькі ў адной скрыні ёсць гема, якая ўзнагарода з'яўляецца. Гемы ў чорнай скрыні, можа быць праўда. Толькі адна скрыня гаворыць праўду, і гемы знаходзяцца ў белай скрыні. Толькі адна скрыня гаворыць праўду. Ну гэта ж хлусня... Блін. Гемы ў чорнай скрыні. Гемы ў белай скрыні. І вы ведаеце, тут у нас 50 на 50. Ну, по типу, яна альбо ў чорнай, альбо ў белай скрыні, і ўсё. Гэта адзін з тых момантаў, калі ў яго няма рашэння, ну, гарантаванага. Пачакайце-ка, а што калі? Толькі адна скрыня гаворыць праўду. Што калі вось гэтая скрыня гаворыць праўду? І яна і гаворыць, толькі адна скрыня гаворыць праўду, і гэта і ёсць тая скрыня, якая гаворыць праўду. Гэта значыць, што гэтая хлусіць, яно не ў белай скрыне, і яно не ў чорнай скрыні. Тады яно па такой логіцы павінна быць у блакітнай скрыні. Дайце момант, у мяне паведамленні, і яны перашкоджаюць. Хлуслівыя скрынкі. Так, калі па такой логіцы, то блакітная скрыня павінна быць адзіная скрыня, якой могуць быць гемы. І я меў рацыю. Так. Вось гэтую возьмем, яшчэ гемаў. Гемы нам спатрэбяцца. Гемы патрэбны на тое, каб адчыняць асабістыя пакоі. Крутыя пакоі ўсе каштуюць гемаў, і іх лепей набіраць. Так. Пакой для малявання. Вось ён гемаў, напрыклад, патрабуе, і нам ён патрэбны зараз. Мы яго возьмем. Нам патрэбна раздзяленне па шляху. Справа і ўлева. Так, мы на трэцім, мы яшчэ на другім узроўні, таму прапушчаных літар мы пакуль тут не знойдзем. Тут у нас ёсць кухня і будуар. А давайте вось гэтыя возьмем. Тут будзе 2 прадметы. Ключик і дайсік. Дайсік дазваляе перакінуць яшчэ змяніць сабе пакой, а ключик дазволіць нам дзверы адчыніць. У нас, дарэчы, ёсць і набор адмычак, так што не ўсё так дрэнна. Так, камісарыят. Блин, давайте перацягнем. Ну, такое я скажу. Можна раз, калі вы выцягваеце. Блин, я могу сабе забег зараз зламаць. Давайте вось гэты возьмем пакой. Блин, мне трэба быць асцярожным. Так, і гэта якраз таки выцягнуў яго там, дзе мы літару ўжо ведалі. Тут літара Кей была. Добра, вернемся назад зараз. І адсюль выцягнем новы пакой. Коридор. Блин, трэба было набором адмычак паспрабаваць адчыніць. О, 3 ключы. Кайфы. Так, мы зараз знаходзімся. Наступны пакой, гэта тое, на якога у нас няма літары.
Так, варианты будуар. Блин, ну все дрянно. Давайте перавыцягнем. Давайте вось гэта. Спальня. У ёй ёсць... Так. Но вось гэты партрэт нам і патрэбны, напрыклад, у нас няма іх. Гэта дарога. Альбо, ну, я не ведаю, ну, толькі дарога мне ў галаву прыходзіць. А гэта... Гэта называецца Fishing Pole. Па тыпу поле пішацца. Толькі гэта тады не супадае. Блин. Мне падаецца, гэта адзін з гэтых складаных, які прыйдзецца гугліць яшчэ. У нас ёсць дарога і... род. Фішинг... Дакладна, род. Гэта палка яшчэ. Дзякуй вялікі. Вельмі дапамагло. Так, добра. Роуд і род. Мае сэнс. Ну, давай. Давай, працуй. Гэта у нас 3-3. Роуд. І род. Я адразу гэта буду замалёўваць. Так, дзе ён там? Вось. Гэта у нас A. Тут. Ёсць. Працягваем. Гэты пакой таксама у нас не было. Мы возьмем... Блин, код-чек вельмі важна. Потому что там молот. Давайте, можа, молот забяром. Калі што, мы яго вернем назад. Толькі гэты тупік я сам сабе зраблю. На жаль. Забираем свой молоток. Калі што, мы яго вернем просто. Прыйдзем сюды і вернем. Ну так. Тут малюнкі. Лок і лок. Гэта даволі проста было. 3-4. Лок. І лок. Вось як гэтую гульню перакладаць такімі загадкамі. Пасля гэтай загадкі не. Ну, по тыпу, трэба мець магчымасць у гульне замяняць тэкстуры вось гэтых малюнкаў на нешта сваё, што магчыма тэхнічна, але тады прыйдзецца поўнасцю пазл перапрыдумваць. То бок, ну, патрэбна будзе перапрыдумваць шмат якія пазлы. І вось гэты пазл будзе самае складанае перапрыдумаць. Так, у нас ёсць гэтыя пакоі. На жаль, у нас няма вось гэтага пакоя, мы яго пропускаем, і у нас няма выхада ў яго. Ну ладно. Там 1 літра ў гэтым радку прапушчана. Ідзем далей. Блин, у меня крокаў не той, каб шмат. Дворык. Давайте яго. Мне патрэбны гэты пакой? Я літар... Не, літару на яго я ведаю, мне не абавязкова. Просто ў гэтым дворыку няма партрэтаў. Невялічкая праблемка з ім. Таму трэба думаць, куды мы яго прыткнем. І што у нас ні халера не выкапваецца. Хоць бы бульба выкапалася, а так нічога. Так, налево тады. Вось сюды. У нас ёсць гэтая літара? Так, ёсць. У нас гэтая літара, ну, гэты бачок. Усё ў парадку. Так. Што мы можам? Мы можам камісарыят гэты. Блин. Ну, ўсё фігня. Давайте пакой гасцявы. Вітаю, цумок. Ужо лепей, ужо лепей. Ужо, ў прынцыпе, нешта людск сышоў. Окей. Можа, ён зараз перабярэцца ў іншую? Так, ён у іншую перабіраецца. Нагрэўся там. Зараз пачакайце-ка. Зараз я вам яго пераставлю.
Выставляю кота знову. Захоп кота. Працюю. Я не тое. Так, ось яна, вось гэта вам. Оп. І вось вам зноў кот. Нікуды не падзеўся. Так. Добранька. Гэты пакой у нас ёсць, нам не патрэбна яго. І, на жаль, у нас не той, каб шмат выхадаў засталося. Так. Не атрымалася адчыніць. Абсерваторыя. Дарэчы, вось гэтага, па-мойму, у нас няма. Так, наступнага пакоя няма, трэба яго уважліва абіраць. Нам падыдзе кухня, у прынцыпе, і абсерваторыя таксама падыдзе. Давайте абсерваторыю возьмем. Павелічэнне колькасці зорак гэта заўсёды круто. Зоркі даюць усё павялічваючыся і павялічваючыся бонус. Так. 5 гемаў. Ну як, ён там скоча трохі, бонус, але ўсё ж такі важна, ну, добра забіраць яно. Уже ў гэтай частцы гульні мы вельмі вялікі бонус ужо атрымліваем даволі лёгка, без напругі ніякай. Адзінае, што мы не зусім кантралюем, якія бонусы мы атрымліваем. Так, вось гэты праход, я возьму яго за 2 гема, мне ён патрэбны. Там не будзе літары, так? А гэта літары ёсць у мяне ўжо, так што не важна. Я могу спакойна браць калідор. Так, тут у нас жа партрэт тут ёсць. Кэмп. А гэта што у нас тады? Тент. Гэта тент і тен. Ось такое будзе. Так, у нас ёсць. Гэта у нас атрымліваецца 5. Тент і тен. Якім выдавецтве шукаюць мануал, як стрыміць і паляваць на катоў адначасова. Яшчэ і размаўляць пры гэтым. Это новае выданне, там яшчэ і пра гэта гаворыцца. Выдавецтва лаўлення катоў для пачынаючых. Так, это у нас тент. Ёсць, на 5-5 ёсць у нас пазіцыя. У нас не намаляван, давайте я зараз вам яшчэ раз па шару пакажу, што ў мяне атрымліваецца пакуль. Показвае? Не показвае, показвае, вось. Вось оно. Атрымліваецца, у нас пакуль ёсць нейкая лухта, тут хутчэй за ўсё будзе гейтс. Crack. Ну, я думаю, я придумываю. 8. Saves. Gates. Это яшчэ нейкі пазл. Ну, гэта не просто фраза. Гэта яшчэ нейкі пазл наверх. 5-літаравыя словы. Вось гэта поўная лухта. Мне падаецца, мы нешта наблыталі на 7-м радку. Трэба пераправерыць яго. Сямкі. Так, гэты радок. Давайте, блин, тут карткавая сістэма ўжо пачалася. Карткі у нас, на жаль, няма, не чакаецца. Офіс, бяспека, давайте бяспеку. Мы з гэтага тэрмінала зможам зараз запусціць сабе эксперымент у маёнтку. Запускаем. Подключиться. Пароль Swan Song. Так, подключиться к терминалу. Лаборатория офлайн. Протокол Blackbridge. Активовать. Мы подключились до терминала, який не працуе зараз. Гэта дазваляе один раз у дзень до одного такого терминала подключиться. Ну, увогуле, вы як бы уключаеце один терминал, якого у вас няма. Бо вы можете карыстацца ім потым. З іншага терминала. Так, эксперимент падрыхтаваць. Что у нас корыстное есть?
Выставить колькасць крокаў на 40. Атрымаць ключ за кожныя 2 калідоры ў вашым доме. Давайте, можа, на ключы згуляем. Так. Вось гэта. І кожны раз, калі вы знаходзіце нейкае смецце, калі капаеце. Вось. Пачалі эксперымент. Эксперымент у працэсе. Такім чынам нам выкапванне смецця не настолькі перашкаджае. О, выбачаюся, скриншот перашкаджае. Я, ну, на жаль, ён тут для мяне так не паказваецца, мне паказваецца як звычайная гульня. Так, гэта манеткі. Добра, для казино ўсё згубім. Яшчэ манеткі. Смецце не выпадае, так ужо. Гульня перадумала. Ой, ключик выпаў. Ну, якая гульня, боится. Я выставіў правила на смецце, і калі ласка. Вітаю, Шанінг. Так. Згубіць палову наших крокаў, гэта не варыянт. Дарэчы, бяспека у нас... У нас, дарэчы, не гэта самае, не намалявана гэтая частка, не? Так, у нас няма гэтага пакою, пакою бяспекі. Так. Блин. Зараз, я верну назад. Я ўжо пачаў уцягваць наступны пакой. Гуня, ты будзеш адчыняцца сёння? Вось. Так. Трэба браць. Альбо згубіць шмат крокаў, і мы будзем... У нас ужо будуць праблемы з тым, каб перасоўвацца па дому, таму што крокаў будзе не хапаць. Альбо ўзяць нейкі тупік і спадзявацца, што далей будзе добра. Давайте вось гэта. Нам лепей крокаў набраць і спадзявацца, што будзе добра, мне падаецца. Опа. Кролічья лапа. Больш верагодна знайсці прадметы. Гэта мне падабаецца. Так, мы ў гэтым пакоі. Гэта ў нас ужо быў гэты пакой, але вось пакой бяспекі не было яго. Вось гэтую штуку я не ведаю. Хто ведае хоць на якой мове, як называецца штука, вось такая по типу як ваза для фруктаў. І ёсць слова нейкае, якое апісвае яе. Там французская, немецкая, расійская нават, беларуская, любое. Як эта штука ў одно слово называецца? А то я нават не ўпэўнены, як яе гугліць. У нас ёсць по типу тыгр, альбо кэт, я не ведаю, кот можа, ён таксама лічыцца. Шоколадный фонтан? Ну, нечто складана. Натюрморт. Костер. Это может быть... Ну, просто костер гэта занадта далёка ад тыгра. Гэта будзе альбо тайгер, альбо кэт, альбо я не ведаю. Натюрморт. Блин, ну гэта складаненька. У нас няма на гэта слова. Ну, яно і папярэдні раз было складана, але, по-моему, выцягнулі неяк. Ой, ну може тады пропустим і просто потім зберемо слова, ну, то бок з інших літер. Я думаю, слово мы можем потім составить. Ну ладно, давайте потім я сфотографую його. Гэта у нас, по-перше, скріншот гэта будзе. Ось так. Скріншотик. І ось гэта скріншотик. Они не один за одним будуть у мене ляжаць, і таким чином я буду ведаць, што гэта ад яго. Тир. Ну, пакуль што гэта найлепшае, што ў нас. По типу, гэта найлепшае, што ў нас ёсць. Давай так і запішам. Пакіну з пытаннічкам, але гэта у мяне лепей ідэй няма, так што. Гэта ў нас 5, 3. 5, 3. Тайгер. Тир. Може бути оно.
Малюю. Вось оно. Оно атрымліваецца у нас адрозніваецца толькі ў G. І тут я з пытальнічкам пакінуў. Гэта вельмі пад сумневам. Так, не забыть вам прыбраць. Ну, гэта пакуль найлепшае. Так што в любым выпадку пакідаем. Бляха, я не подумал. Я тупик себе зрабіў, таму што думаў, што я тут пройду, а тут у мяне картка. Усё, я віншую нас, это конец забега на сёння. Пойду молоток свой аддаваць назад. У меня ж няма нічога раздзяўбаць, пакуль у мяне молоток з сабою. Нешта я не бачу. Не, по выглядзе. Не раздзяўбаць. Прыгожая. Так. Тут же у нас нічога такого. Сценаў ніякіх падазронах няма. Ну і гэта хутчэй за ўсё не раздзяўбваецца, так? Не, это было бы абсурдам. Так. Тады, дзе яно там? Вось сюды трэба ісці. Дакладна ж? А, у нас есть казино. Давайте, может, в казино сходим. Грошки продёбем. Хоць разабяруся і не трохі, як яно працуе до конца. Все равно грошки сойдут. Так, можно закинуть сюда на рулетку. Только там усе узнагороды. А, ну там есть узнагорода перманентная. Давайте попробуем. Ось. Блин, она червоненькая. Вероятность 50 на 50, а мы все еще пока ничего казино не выиграли. Казино нас облапошило. Так, и бандиты яшчэ гэтыя засталіся. Оп, крутим. Оп. Гэта 3 монетки. Я могу паспрабаваць сабе яшчэ одну. Опа, 6 монеток. Я зарабіў упершыню ў казино. Гэта нейкая лухта. Давайте яшчэ. Казино перамагло, ну не можа быць. Вельмі рэдкі выпадак. У мяне зараз ёсць верагоднасць зарабіць 100. Калі пашчасціць. Не пашчасціць. Я не ведаю, на што я разлічваю. Оп, забяром. Эх, холера. Давайте яшчэ. Не. Казино трэба звальваць, калі толькі выйграў. Ну, карацей, усе грошы прасадзілі ў казино. Ідзем тады і аддаем наш молот на заўтра, каб мы маглі яго потым забраць. І... Так, это правильно напрамак? Так, правильно. Вітаю, ячук. У сэнсе сказкі стрыміць. Так, кладзем молот. Ён вельмі прывабны і карысны. Яго мы на потым лепей пакінем. І ўсё, на гэта можна скончваць дзень, пачынаем наступны. А, казікі. Зразумеў, казино пайшло. Слот машыны, ўсё гэта такое. Ну, вельмі маленькая у нас пабудова атрымалася, нас даволі заблакавала ў пачатку. Добра, што атрымалі сабе благословленне на наступныя дні, таму што мы зараз гэтым будзем карыстацца. Я жадаю запускаць эксперыменты і зарабляць на гэтым. У ідэале перманентнае паляпшэнне зарабіць сабе на эксперыментах. Там ідэальна, ну, пакуль я з таго, што бачыў па перманентных паляпшэнняў, гэта колькасць грошай у гэтым самым, у пачатку. Гэта самае крутое пакуль. Так. Бяром адразу, ідзем на вуліцу. Закидываем одну монетку сюды. Няхай фонтан пойдзе. Не ведаю навошта, але мне падаецца, я магу потым з фонтана грошкі забраць свае.
Усе, якія туды накідаў, а гэта можа быць да халеры грошай. Так. Ага. Так, у нас варыянты. Месца для гандлю. Мы можам абменьваць нашыя прадметы на што-небудзь яшчэ. Гэта няблага. Забраць 2 прадметы спецыяльных. Гэта таксама вельмі добры пачатак. І погреб. У ім ёсць гэты самыя. Шмат месц, дзе можна капаць, і ён гарантуе яшчэ, што па маёнтку будзе раскідана месца для капання. Пакой для капання вельмі карысны, ну, тое, што будзе шмат капаць. Ёсць білд, даволі цікавы атрымліваецца. Робіш сабе рыдлёўку, і у ідэале розныя ёсць эксперыменты, якія актывуюцца з раскопак. І ёсць яшчэ па тыпу сабачай прытулак, нешта такое, па тыпу там аўчарня, не ведаю, як яна называецца. Карацей, сабакі там знаходзяцца. І яна дае бонус. Кожны раз, калі ты капаеш у нейкім пакоі, усе дзверы ў гэтым пакоі адчыняюцца. І ў выніку можна будзе няблага так сабе, не выкарыстаючы і карткі, і ключы, адчыняць сабе пакоі наступнае. Гэта даволі крута, але ж патрэбна, каб выпала гэтая самая рыдлёвачка нам. Давайте паспрабуем гэты білд зрабіць. Мне тут нічога больш не трапіла. Ну вось, шмат месцаў, дзе можна раскапаць. І халера з ім. Я таксама доўга думаў, што аўчарня гэта для сабак. Ну, не, ну я разумею, што гэта хутчэй за ўсё для авец. І... ну, таму што аўчаркі... але... ну, не, я разумею, што гэта пра авец. Яны аўчаркі таму і называюцца, таму што яны за оўцамі прыглядаюць. Так, што мы можам? Коридор я не жадаю браць, таму што ён будзе карысным потым. Більярдны пакой. Давайте більярдны пакой. Гемаў возьмем. Нам гемы патрэбна будзе. Пачакайце-ка. Гэта у яго якраз такі будзе пазл, і гэта не, гэта ж не я ключы атрымаю. Я думаю, што гемы атрымаю. Ну ладно. Пазл на матэматыку. 12. А гэта што? Гэта новая халера. Так. Пазл, ты мне зараз у ступор ставіш. Як гэта халера будзе працаваць? Гэта па тыпу 50 жа, правильно? Вось гэта ў цэнтры. Я на 50 пунктаў дае. Там більярдня. Ну, я зараз мяне гэты пазл у ступор паставіў. Так, калі так лічыць, то гэта у нас... будзе, ну, напрыклад, гэта 50 пунктаў, наколькі памятаю, павінна быць. 50 плюс 4, 54, але такога літары, ну, такой лічбы няма. Гэта не можа так працаваць. Давайте просто 4. Не, гэта новы прыкал дэс пазла, карацей. 4 плюс вось гэтая лічба. Не ведаю, 14. Колькі ты можаш быць? 19 яшчэ можа быць. Ну, просто на 4 плюс вось гэта. Не працуе. Мы зараз будзем падбіраць, трэба зразумець, што гэта за халера. Чатыры. Можа памножыць, я не ведаю, 8. Не. Блин, у чым пазл? Толькі што адкрыццё. Дык яны аўчаркі, таму і оўцы, ну, авечкі. Вось, таму яны аўчаркі. Таму што яны так і называюцца, гэта клас сабак, які займаецца тым, што пасвіць авечак. Ну, увогуле, пастухі, карацей. Так. Блин, я не разумею, новая штука дадалася. Я не разумею. Што яна робіць? Глядзіце, дакатуль, для тых, хто просто даганяе, скажем так, і што, у чым сэнс пазла? Давайте я яго зламаю спецыяльна, каб я на пачатак стаў. Тут колерам першае кола вось гэтае
вось гэтае кола, якое я паказваю, яно адзначаецца блакітным колерам, калі з'яўляецца, і гэта трэба скласці лічбы, якія гэтым колерам у гэтым коле адзначаны. Наступнае кола, больш знешняе, яно адзначае, трэба адняць, по-мойму, так? Так, мінус зрабіць. То бок вось гэтае кола вузкае, яно зрабіць мінус ад гэтай лічбы, то бок спачатку мы робім унутранае кола, і потым адымаем ад гэтай лічбы тое, што вось на знешнім коле. Потым ідзе яшчэ вось гэта трэцяе кола. Трэцяе кола трэба памнажаць, то бок тую лічбу, якую мы атрымалі ў першых двух колах, нам трэба памножыць, і самая апошняя лічбачка падзяліць. Калі мы атрымліваем лічбу, нам патрэбна яе пацвердзіць, націснуўшы на знешнюю вось гэтае, на лічбачку тут адпаведную. І атрымліваецца для гэтага кола тут 12, тут толькі 12, бачце, па тыпу яно гэты сектар, і пры гэтым яно свеціцца толькі вось гэтай халеры, яна 12. І гэта правільны адказ. А тут упершыню засвяцілася цэнтр. О, блин, у меня чатка отвалилась, дайте-ка момент. Разгружу сторонку, я сподіваюсь, у меня интернет не зник. Дайте-ка проверю интернет. Погулю что-нибудь. О, меня прервало. У меня обрывалась связь. На короткий момент, и ОБС поспехово подключился назад. Шепард, бо шип. Так. Так. Так, я вернуўся. У мяне, на жаль, абарваўся стрым, пачаўся па новай. Ну, тут я нічога вам не зраблю, на жаль. Я тлумачыў гэты момант пазл. Мне падаецца, што я не ведаю, колькі я прапусціў. Ну, колькі у вас наколькі абарвалося. У мяне толькі чатка паспела абваліцца, і трохі ОБС сказаў, што адваліўся. Карацей, сэнс такі. Трэба нешта з гэтым квадратикам зрабіць, і гэта нейк атрымаць новую лічбу. Напрыклад, 4. Не, 4 не... Будзем зараз падбіраць, бо я не разумею, што я павінен зрабіць. Што такое орегано? Так, шукаю. Не. Так, давайте-ка 1, 2. Не подходить. 3. Не подходить. 4. Не подходить. 5. Не подходить. 6. Не подходить. 7. Не подходить. 8. Не подходить еще. 9. Не подходить. Мы зараз знойдем адказ і будем потым спрабаваць зразумець, чаму. Ну, карацей, мне падаецца, так, я 12 уже спрабаваў. 13. Адказ, ну, калі знойдем адказ, тады паспрабуем зразумець, чаму так адбылося, у чым логіка. Як так мы прыйшлі да гэтай лічбы. Да якой яшчэ невядома. 16. Можа быць, гэта па тыпу у 4 на 4 16 атрымліваецца. То бок перамножыць паміж сабою па тыпу, альбо 4 раза скласці, нешта такое. 1 і 2 у нас атрымліваецца гэта 3. І па такой логіцы гэта павінна быць 9, я так разумею, так? 9, так, і гэта патрэбна у квадраце. Яно квадрат. Лагічна. А тыпу мы павінны узвесці гэтую лічбу ў квадрат. 4 на 4, 16, 16 минус 10, 6. Ёсць. Добра, новый слой пазла гэтага з'явіўся. 2 ключа. Што нам падыдзе? Давайте вось гэта. Яшчэ больш гемаў. Эканомім гем пакуль. Ён нам спатрэбіцца потым. Кернчык не бачна ніякіх. Бойлерная спальня. Давайте бойлерную. 4 на 4 это полный привод. Блин. Я думал, гэта неяк з матэматыкай звязана. Зноў жа яшчэ ёсць месца, дзе раскапаць, але рыдлёвачкі у нас няма. Так, дворик. Ідэальны варыянт. Мы выкарысталі 1 гем. Дайте мне... рыдлёвачка ёсць.
Пакуль я прапаную не капаць ні халеры. Паспрабуем актываваць эксперымент альбо знайсці вось гэтую аўчарню, не ведаю. Так, вось гэтую яшчэ возьмем, тут гемы у нас будуць. Калі правильно ўсё зробім. О! І павелічальнае шкло. Таксама карысна. Так, адна скрыня хлусіць, адна скрыня гаворыць праўду, толькі ў адной скрыні ёсць узнагарода. Так. Гемы не ў скрыне з праўдзівым выказваннем. Гэта можа быць як праўда, так і хлусня, без розніцы. Сарня, ось. Таму што там сабакі. Табакарня яна павінна быць. Так. Так, выказванне на блакітнай скрыне такая ж праўда, як і гэтае выказванне. І гемы не ў скрыне з праўдзівым выказваннем. Так, што ў нас можа быць? Это кажа, што гемы не ў скрыне з праўдзівым выказваннем. Яны... Так, пачакайце-ка. Гэта кажа, што гемы не ў скрыне з праўдзівым выказваннем. І тое ж самае напісана і тут. То бок, яны павінны быць з праўдзівым выказваннем. Таму што яны не могуць... А, не, яны абедзве могуць казаць праўду. А вось гэта... Гэта хлусіць. Так. Гэтыя две кажуць праўду, а гэтая хлусіць. Таму што яна адзіная, якая можа хлусіць у такім выпадку. Ёсць. Тут у нас яшчэ гемы забіраем. Ідзем далей. Пакой бяспекі. Вось тут мы можам актываваць наш эксперымент. Так, тут больш нічога няма, не бачу. Актывуем эксперымент. Так. Інвентар. Нічого не засталося. Карткавая сістэма. Зменім яе на лады. Карткавая сістэма, калі яна выключана, яна адчынена. То бок, ну, калі мы яе выключым электрычнасць, яна дзверы будзе адчыняць наадварот. Вяртаемся назад. Подключаемся да сувязі. Пароль SwanSong. Выдалены доступ. Поглядеть активный терминал. У нас цікавить лаборатория. Активировать лабораторию. Протокол Blackbridge. Активували. І зараз ми можемо почати експеримент. Заробіть одну зорку. О, гэта цікавы абмен. Згубіце 10 крокаў і атрымаеце 20 золота. Это цікавы абмен. Калі у вас кухня ёсць. Але я бы зоркі зарабляў. Няхай зоркі будуць. Blackbridge, чорны мост. Усё, больше падказваць не буду. Дзякуй вялікі. Мы учора чыталі амаль гадзіну, чыталі казку пра чорны мост. Ну, як казку такую по типу нават трошки хоррор, я не ведаю. І, ну, тут у гульне у блюпринце. І гэта нам насамрэч цэлая гадзіна чытання амаль нічога не дала. Зато і пра Blackbridge даведаліся больш. Так, калі вы выцягваеце пакой з маляваннем, давайте вось будзе такое. Некая амаль бессэнсоўная штука, але няхай. Мы ад таго, што у маёнтку падвышаецца радыяцыя ад эксперыментаў, мы толькі плюс атрымліваем, як не дзіўна. Так, можна краму, ежу, то бок атрымаць сабе, можна сабе атрымаць праход проста прамы, а вось гэта грошы будуць. Давайте за грошамі пагонімся.
Так, почекайте, там кот нешта робіць на кухні. Кот спрабаваў маленькія крэкеры скрасці. Ну, у сэнсе, цэлы пакет. Разам. Так, то бок Цымок меў рацыю, калі пісаў, што стрымі ладзіць і казікі, і казкі. Ну, вось літаральна. Не, тут Blueprint глыбокая гульня, тут да халеры ўсяго. Так, грошыкі. Я не скажу, што яна звыш складаная. Самае складанае это ўзнікаюць з-за таго, што ангельская патрэбна. Ну вось тут гэта самая складняючая штука ў гульне. Калі бы яна была на, ну, разлічана, скажем так, на шмат розных моваў, а тут ужо адразу з гэтым праблема цэлая ўзнікае, то яна была, па-першае, была бы не такая глыбокая, таму што тут пазлы на ўсё. І пры гэтым яны як бы гэтыя пазлы тлумачацца, то бок вам не абавязкова быць там супер звыш нешта чымсьці, каб праходзіць яе, то бок вы пакрыху разбярэцеся з пазламі раней ці пазней. Так. Блин, а што мы можам? Мы можам молат свой забраць. Толькі я зараз сэнсу ў гэтым не бачу, таму што у нас неяк забег гэта яшчэ больш дзіўны, чым звычайна. Давайте краму возьмем. Зноў гэты тігр. Што у нас ёсць сёння? А нічога насамрэч, нічога карыснага. Бананы, набор гемаў. Вось набор гемаў можна ўзяць з сабой. 4 штукі. Ключ за 10 будзе каштаваць, не халеры сабе. Мне падаецца, можна пачаць выкапваць усё, што мы тут бачылі. Трэба вярнуцца і паадчыняць левую частку маёнтка, яна ў нас закінутая, мы не краналі яе. Я думаю, можна ўсё гэта выкапваць. О, пратрымліваць няма сэнсу. Так, Bridges быў у першым дэстрэнінгу, дакладна. Ну і так, карткавая гульня. У нейкай зомбі-гульне было. А вось гэтага не памятаю. Такое нешта не ўзгадваецца. Ну, яно можа быць. Там, блин, фраза такая вельмі странная. Тут ёсць карацей. У чым гісторыя кнігі была? Жыў быў хлопчык, які быў вельмі бедны і вельмі разлаваны на сусвет. Ну, ён быў лёгка разлаваны, таму што ён быў жыў літаральна каранямі, карані еў. Ну, яму ледзь выжываў, карацей. Не той, каб шчаслівае дзяцінства ў яго было. І праз некаторы час ён трапіў у банду. Банда, не памятаю, як она там называецца, нейкая гончая, па-моему, нешта такое. Крывавая гончая, нешта такое. І у гэтай бандзе яму адразу, ну, яму даручылі займацца зборам ежы, ягад, ну, дзе магчыма. А банда ў асноўным нападала ў каньёне, які называўся Блэкбридж, і там таксама мост яшчэ і быў, так? Вось, блин, я не буду гэта адчыняць, у меня апошні ключ. І ён займаўся тым, што, ну, яго справа была якраз такі збіраць ягады, так? Слухайце, а ў стадіі, калі вы драфтеце, вы можете выкарыстаць гемы, каб выцягнуць іншыя планы. Давайте абсерваторыю возьмем. Вось, ён займаўся гэтым зборам ягад. О, яшчэ і картка. Карта. Так, 5-я пазіцыя. 5-я пазіцыя, 1, 2, 3, 4, 5, вось на гэтым узроўні. Добра, запомнім. Калі ён у чарговы раз пайшоў збіраць ягады, ён знайшоў рабаўнікі, якія жывуць збіральніцтвам. Ну, не заўсёды хапала ежы на ўсё. І карацей, вось гэтая банда, ён адправіўся ў адзін дзень, ён адправіўся далёка ў лес, вельмі далёка, самая раніца. І пабачыў, як міма праязджала каралеўская карета.
Вось, кіроўца гэтай карэты заўважыў хлопчыка і добра да яго паставіць, ну такі паты, што тут робіш. А ён такі, а я па тыпу тут гэты самы ягады збіраю. Вось, ну і калі ён даведаўся, што хлопчык тут проста за ягадамі прыйшоў, ён такі, ну я калі малы быў, таксама ягады тут збіраў. Ну тады ён супакоіўся, што ён не з банды, ну па тыпу, ну навокал гэтай бандыты пра рабаўнікі навокал тусілі, таму ён трошкі напружыўся. Вось. Ну і хлопчык такі, ну, завязалася размова, і ён такі прапанаваў падзяліцца ягадамі з кіроўцай. Вось, калі кіроўца падышоў бліжэй, хлопчык тыркнуў яму ў шыю ножом і прыгразіў смерцю. Вось. Кіроўца напужаўся, ён звязаў кіроўцу, пасадзіў яго у, ну, там, каля гэтага самага, ну, каля карэты, недалёка ад карэты, і патрабаваў грошы. У самого кіроўцы грошай не было. Ён сказаў, што ёсць скрыня унутры у карэце. Хлопчык пайшоў у гэтую карэту, праверыў карэту. У карэце ўсё ж такі была скрынка, толькі ключа, на ёй замок. Замок не открываецца нічым, кіроўца сказаў, што і ключа няма. Вось, яго не існуе. Кіроўца пачаў казаць і даволі так загадкава, па тыпу, увесь час ён казаў, ён вельмі загадкава казаў увесь час. Вось, і хлопчык такі, ну, добра, не праблема, і збівае замок гэтым самым камянём. А ўнутры проста статуэтка каменная. Вось. І кіроўца кажа, што ты зараз прокляты. Гэтую скрыню ніколі не патрэбна было адкрываць. Ты зрабіў дрэнную справу, і за гэта ты, карацей, будзеш пракляты назусім. Табе, ну, па тыпу, застаецца 12 крокаў, каб пражыць. Вось. Хлопчык разлаваўся і забіў гэтага кіроўцу. А потым напужаўся, што, можа быць, ну, сапраўды праклён ёсць, ну, існуе, і у яго засталося жыць яму 12 крокаў. У 4 крокі ён забраўся на карэту, і потым гісторыя пераключаецца, гэта такая гісторыя ў 2 актах увогуле. Пераключаецца на гэтую самую, на банду. І там, дзе дзяўчынкі на стражы сядзяць, ну, там расказваецца ўся раніца, як праходзіць, як яна праходзіць на гэта самае, на свой пост. Яна праходзіць на свой пост, і яны, там дзве дзяўчынкі маўкліва назіраюць за мастом. Якраз такі ў каньёне Блэкбридж. Вось, яны назіраюць за гэтым мастком, і бачаць там 2 чорных вартаўніка, карацей, ахова, якая звычайна праходзіць перад тым, як нехта важна будзе ехаць. Ну, карацей, нешта важнае. Але днём яны не нападаюць, гэтыя рабаўнікі, яны па начах толькі працуюць. Таму гэтыя, асобісці, калі гэтыя ахоўнікі прайшлі, тады дакладна лепей не рызыкаваць. Вось. І яны пачулі гук карэты. Толькі карэта набліжалася да іх не па масту, ну, не праязджала па масту, а яна праязджала якраз такі пад мастом, па каньёну. У каньёне, у якім яны нават шэптам не размаўлялі, гэтыя рабаўнікі, бо іх можна пачуць, там такое рэха моцнае. Вось, і карэта гэта прыехала, і яны адразу падумалі, што гэта нападзенне. Ну, па тыпу, гэтыя ахоўнікі зверху, якраз такі гэта адбываецца нападзенне на іх логава. Вось, і яны пачалі адстрэльвацца стрэламі і застрэлілі кіроўцу, а гэта быў той хлопчык. Вось, са статуэткай яны знайшлі, і калі яны гэта зразумелі, яны, ну, карацей, там уся банда вывалілася, а яны адправіліся пахаваць гэтага хлопца. Яны пахавалі яго, але адна праблема. Дзяўчынкі, калі, ну, настолькі перапужаліся ад таго, што адбываецца, што яны забыліся паведаміць астатнім, што там былі ахоўнікі. І ахоўнікі на наступны дзень прыйшлі ўсёй бандай, ну, усёй групы ахоўнікаў, і завалілі ўваход у пячору. І ў выніку банда, так адбыўся канец банды, яны там у гэтых пячорах і памерлі. Вось такая халера. Чым гэта сэнс гісторыі, я не ведаю. Я вам распавёў, блин, у мяне не вельмі ўдалы знак, цымбаль. Сёння будзе больш тупікоў. Затое ўсё танней і будзе больш калідораў, што цікава. Будзе больш тупікоў, будзе больш калідораў. Я не ведаю, як яно будзе разам працаваць, ну ладно. Вітаем этой горай. Так, тупік адразу. Бескантактная дастаўка. Вось яна пошта. Размешчаны заказ. Ён прыбудзе заўтра да ўвахода ў маёнтак.
Ну, у прынцыпе, тут няма чаго рабіць, правильно? Пачакайце-ка. Пошта прыходзіць, тут больш пошты стала, чым было. Так, ліст. Саймон, маё імя Рэндальф Мур. Я галоўны Саймон, гэта мы. Гэта нам ліст. Я галоўны тэхнік Усінка і працаваў на гары Холлі больш за 10 гадоў. Мне было прыемна пачуць, што ты знайшоў нашу маленькую лабараторыю і пачаў запускаць свае эксперыменты. Я звычайна займаюся тым, што назіраю за падвышэннем узроўня радыяцыі у маёнтку. І гэта толькі адзін шлях я магу назіраць за тваім прагрэсам звонку. Усе сувязі звонку да сістэмы тэрміналаў былі выключаны, пакуль ты тут знаходзішся. Жыроўкі прыйшлі, да ё-маё. Хто тады распавёў усю гэтую гісторыю? Гісторыя вельмі справа ў тым, што гэта гісторыя як зборнік расказаў, і яна па тыпу пераказвалася шмат разоў і змянялася. Гэта напісана нават самім аўтарам, то бок дакладнасці ў ёй можа і не быць, але вось прыкладна так, як яе перадавалі гэтую легенду Блэкбридж. То бок, гэта не па тыпу там вельмі дакладная штука. Крута гісторыя. Было б круцей, калі б хлопчык усё жыццё бы ездзіў на карэце, каб не памерці. Я думаў, што гэта будзе працяг гісторыі. Я думаў, што гісторыя увогуле замкнецца. Што вось гэты... дарэчы, калі падумаць, то хутчэй за ўсё гэты кіроўца і ёсць гэты самае. Я падумаў, што гэты кіроўца і ёсць гэты хлопчык. Я падумаў. Але падаецца, карэта была настолькі пыльная, што хутчэй за ўсё вось гэты кіроўца і ездзіў сваё ўсё жыццё якраз такі на карэце, каб не памерці. Хлопчык мог бы вынайсці ролікі і больш ніколі не рабіць крокі, а толькі катацца. А не лічыцца гэта за крок? Ты жа перастаўляеш нагу і па тыпу коцішся, хоць у цябе доўгі затрыманы такі крок атрымліваецца, але ж ты па тыпу крок робіш, не? Магчыма, калі ты адчыніш тыя загадкавыя скрыні, табе дадуць 12 крокаў да канца? Можа быць. Я думаю, што крокі не проста так узгадваліся, таму што тут крокі таксама ёсць як і рэсурс. Я думаю, гэта важна. Ось. Рэндальф нас падтрымлівае, ім падабаецца ўсім аддзелу, падабаецца, што мы вядзем эксперыменты, гэта добры прагрэс. Гэта окей. Это зноў Рэндальф. Гэта мой апошні ліст, я ўзгадаў сістэму тэрміналаў, пароль Swansong. Гэта я ўжо ведаў. Саймон, не ўпэўнены, ці дастаткова ты 9 і 3, што тут? Пятька. Там адзнака. Нейкая. Бачыце, 9 і 3 справа зверху. Цікава. Ладно, чытаем. Ён сказаў нам адказ... Так, Control запускае... Гэта якраз таки тая штука, якая запусціла нам протакол Блэкбридж. Ён нам расказаў, гэта адказ на пазл, які мы самі здагадаліся, як рабіць. Вось што мне падабаецца ў гульне, яна пакрыху дае вам адказы сама. Калі вы не ўпэўнены, калі вы у вас займае шмат часу, яна пакрыху дае, вы можете знайсці падказкі на іншыя пазлы альбо прамыя адказы на іх. Вось. Так, тут можна... Не, ключ я выкарыстаць не буду. Когда яго? О, вялікі калідор. Ён мне патрэбны толькі таму, што мне патрэбна, наперад прасунуцца. Толькі таму. Але у яго 7 зачыненых дзвярэй. І у мяне столькі ключэй няма. Таму мы зробім іншае. Мы пойдзем вось так. Праз цэнтр. Ключнік. Ключы на продаж. Пакой... О!
пакой люстэрак. Глядзіце, вось гэта мне пакой супер падабаецца, так? Глядзіце, мы заходзім, і тут усё ў люстэрках, так? А тыпу ўсё адлюстроўвае з адваротнага боку, і яно паўсюль паўтараецца, так? Вельмі круты пакой. Толькі, ведаеце, у чым прыкалдэс? Тут у гэтым пакоі няма ніводнага люстэрка. Так, гэта шкло адчынілася з таго боку. Зараз я абыйду з гэтага боку. Угу. Адчыняем. Адчынілася тое. Я тады магу прайсці там. Я не бачу, там шкло ёсць, не ёсць. Ну, зайдзем, праверым. На жаль, гэта патрабуе шмат крокаў, вось гэта даследаванне гэтага пакоя. Вось, але ён дае даволі шмат ключэй, наколькі памятаю, так? Ён ключы дае. Вось, ключыкі мне і патрэбныя, якраз такі. Блін, зараз згубіў трошкі крокаў, можна было так не рабіць. І зараз мы з гэтага боку яшчэ падыдзем. Ага, і там у нас толькі ўлева. Блін, недастаткова. Нам для того, каб гэтую штуку... А, я ж мог націснуць у гэтых. Я придурак. Я мог націскаць там. Забыўся, што кнопкі ёсць яшчэ. Вось гэтая кнопка. Яна адчыняе далей. Вось гэтая кнопка, яна адчыняе далей. Так. І далей. Давайте праз коридор пройдем. О, не закрываю. Чи не треба? Оп, и зараз можем уже по этому покою ходить. Так, ключики не забываемся набирать. Есть. Это мы натискали уже, так? Так, это оно опускаю только. Блин, я вельмі шмат крокаў згубіў на гэта даследаванне. А яно не только настолькі супер дае. Потым гэта неблагі праход, то бок ён у 4 месца вядзе. Блин, не пашчасціла. Дакладна яно тут ніяк не вырашаецца. Так, гэта толькі закрывае. Назад. Гэта толькі закрывае. Толькі праход уперад у нас не адчыніўся, гэта непрыемна. А я ўжо разлічваў. Яно трошкі выпадковы, на жаль. Пакой. І калі ў цэнтр трапіць, то мы трапім увогуле наверх, каб вы разумелі. Там гэта таксама, гэта ўсё не люстэрка. Це цікава. Так, з бойлернай у нас застаецца толькі шлях. І з гэтага самага яшчэ. З коридора. Так, бойлер актывуем. Гэту штуку пераключаем, і яна адчыніць нам дзверы. Коридор. Яго возьмем. Хоць і дорага, але падыдзе. О! Раз уж такая справа. Усё, тут можна хадзіць спакойна. І гэтая штука наверсе... А я не памятаю, яно што-небудзь дае? Таму што вось гэты пад'ём, ён, дарэчы, нейкі недарэчны, насамрэч. Бессэнсоўны. То бок мы можам падняцца наверх? Можа быць, тут зверху патрэбна нешта яшчэ даследаваць? Я зараз так задумаўся. Нават калі я шкло прыбяру, то што мне з гэтага? Гэта перагорнутыя прадметы, якія прымацаваны на дзверы, напрыклад, я адчыніць не магу такім чынам. Правильно? Мне падаецца, мы вось гэты люстэркавы пакой, ён не да канца мы яшчэ загадку яго разабралі. Яшчэ штосьці ёсць. Ну ладно. Блин, амаль усе крокі прадзябаў просто на гэтыя паходы. Атик. Давайте атик. 8 предметов, может быть, там будет есть ежа, и мы вернем себе трошки назад. Компас, это добро.
Компас дапамагае нам рухацца на поўнач. Гэта наконт змены зместа кнігі дзіцячай. Ліст. Так, ключик назад вернули. Маленький ключ от банковской ячейки. На жаль, банк мне даволі доўга сейф не выпадаў. Я не ведаю, нават не помню, што мне выпадзе зараз. Ён даволі рэдкі. Чакайце-ка. Ён жа паказвае... Нічога такога няма? Не, нічого такого. Ладно. О, Атік мае біскупа. До речі, у нас же шахматны пазл яшчэ ёсць. Не забываемся. Для тых, хто не ведае, у некаторых пакоях знаходзяцца вось такія фігуры. І калі мы збяром сабе... А, у мяне ёсць ужо Атік адзначаны. Калі збярэм сабе усе 6 фігур у маёнтку, мы можам адчыніць штосьці. Я не ведаю, мы там можам расставіць фігуры. На жаль, мне патрэбна кароль і каралева, гэта самыя рэдкія фігуры, і з ім па складанні ўжо. Так, з таго, што я бачу, я даволі сябе заблакаваў з левага боку. Давайте правы бок далей даследаваць. Так, мы ўжо паглядзелі. Ідзем наперад. Сюды. Тут же няма ніякай фігуры, правильно? А, не, пачакайце-ка. Security room у... А, конь ёсць. У меня нават іх это адзначана. Ну ладно. Лабараторыя наперадзе. Не патрэбна нам лабараторыя зараз. Dark room таксама толькі праблема будзе прыносіць. Я лепей без яго зараз. Так, калідор. Вось гэты пакой. І ем атрымаем адразу 2 выхады яго. Так жа, больш нічога, ніякай скрыні няма. Мы можам рухацца яшчэ... А, ну давайте сюды загарнем. Так. Выбар даволі складаны. Гемаў больш карысна. Яны не бясконцыя. Ну, у нас трошки дэфіцыты ад гемаў пачынаецца, так? Абсерваторыя таксама карысна, але выкарыстоўвае один гем. І вось тут мы можам адмываць нашыя грошы, скажем так. Мы можам паправіць нашыя грошы і замяняць ресурсы. То бок можам памяняць месцамі некаторыя ресурсы. Але гэта каштуе грошай. Грошай у нас зараз дастаткова. Мы можам тэоретычна замяніць, напрыклад, 10 монет на 10 гемаў, напрыклад, ось такое зрабіць. Але гэта будзе тупік. По мінус. Так. Погреб. А, дарэчы, блин, я яшчэ нешта... Гэты ўзровень, я ўсё адзначыў на ім? Літаркі. Гэта 7 у нас узровень, так? Раз, 2, 3, 4, 5. Гэта 6. І... вось у гэтым пакоі дакладна яшчэ знаходзіцца літара, якой мы не ведаем. Давайте. Давайте абсерваторыю, няхай будзе дадатковыя праходы ўсё ж такі. Пакуль гэты пакой не пакідаем, тут коуд і коуст. Не, пачакайце-ка, мы ўжо рабілі коуд і коуст. Гэта дакладна? 9, 8, 7, 6. Няўжо? Не, ну як бы я не супраць, просто мне падаецца гэта паўтарэнне. Альбо не было. Кост. А, не, гэта супадзенне, рэальна. 6-2 была такая. Гэта у нас 6-5. Не, пачакайце-ка. 6-5. Не разумею. Кост. У мяне адзначана 6-2. А, не, пачакайце, гэта ж іншае. Кост і код. Гэта S. Добра. Гэта ўсё ж такі не супадзенне, гэта новая камбінацыя. Кост плюс код.
І тады у нас гэта літара S. І там атрымліваецца у нас радок, шосты радок, гэта Gates, як мы і думалі. Цікава, тут два разы паўтараецца слова Gates у камбінацыі пакуль што. Бо гэта не значыла. Master Bedroom. Вы ведаеце, нам яно патрэбна, калі мы жадаем сабе, па-моему, каралеву, не караля. Плюс 1 за кожны пакой у вашым доме. Жадаю. Няхай будзе. Гэта скрыначкі як адчыняць. Это у нас ёсць, дарэчы, ўжо адзначана. Plain Pain. Ну, я разгадывал. Тут L атрымліваецца розніца. Чырвоны прынц. Кніга. Нічога гэткага не бачна, так? Опа. Ага, гэта сістэма ліфта, якую мы ўжо бачылі, таксама вырашаная. Тут жа фігура была. Няўжо ў Master Bedroom няма фігуры? Тут нават мячы крутыя ёсць, вы паглядзіце на гэтыя мячы. Ашмурэць. А дзе фігура? Тут я быў упэўнены, што ў Master Bedroom ёсць гэты самае. Мне падаецца, нават адзначаў. А, не, у пакоі ледзі ёсць. Ну, няма, значыць. А я спадзяваўся сабе караля сюды атрымаць. Ну ладно. В любом выпадку мы атрымалі даволі нармальную колькасць крокаў. Гэта няблага. Так, зорачкі. Один ключик атрымалі. Скрыні на ўваходзе, яблычкі смачненькія, яшчэ больш крыжыкаў і емы. Ну, няблага. Мне падабаюцца зоркі, даволі моцны апгрейд. Ён надоўга нам дапаможа. Сакрэтны праход. Давайте сакрэтны праход адчынім. Пытанне толькі, што я жадаю ад гэтага. Краму нейкую, можа быць. Альбо калідор. Крама, калідор, зялёны... Ну, не, гэта я не жадаю. Спальня. А давайте спальню. Яшчэ больш крокаў. Яно нам спатрэбіцца сёння, калі мы надоўга збіраемся. О, ўсё тупікі. Давайте вось гэта, калі мы выцягваем... Так, калі мы выцягваем спальню, там мы будзем атрымліваць сабе яшчэ крокі. У нас спален не той, каб супер шмат. А можем гэтым яшчэ карыстацца. Так, гэта у нас таксама ёсць. Блин, тупікі у нас атрымаліся. Вельмі непрыемныя тупікі, дарэчы. Каб вярнуцца назад, нам патрэбна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 крокаў. Ну, нармальна яшчэ можна жыць. Трэба правяраць. На 7-м узроўні мы... Ага. 7-й ўзровень гэта у нас штукі ёсць. 7 і 6. Ну так, супадае. Пераправяраю, што у нас нормально, колькі мы літр сабралі. Нам левы бок бы раскрываць, але, на жаль, у нас шмат тупікоў на левым баку. Нам не пашчасціла з сузор'ем. Там было сузор'е на... Катька, але гэта не ў гэтым забеге. Это не ў гэтым? А, гэта другая абсерваторыя. У нас 2 абсерваторыі сёння было. Не, гэта ў гэтым забеге. У нас павелічаная колькасць тупікоў. 2 тупіка. Нам патрэбна абавязкова калідор браць. Вось гэта.
плюсаў, што мы зараз ведаем яшчэ адну сакрэтачку і можам адчыняць вось гэта. І заходзіць унутр. Не халеры. Грошыкі. Ну, халера поўная. Там ключ-картка наперад. Не падыдзе нам. Ратунда. Я думаю, нам трэба яе ўзяць. Яна ва ўсе бакі можа круціцца. Просто она хитренькая такая. Яе трэба актываваць кожны раз. Так, это лічыцца як две спальні. Альбо згубіць палову наших крокаў. Складана. Давайте згубім палову, рызыкнем. Там карткавая сістэма наперадзе. Добра. Я адчыняю сабе просто больш праходаў, хоць і губляю крокі. Зараз трэба быць вельмі асцярожнымі з крокамі. Яшчэ адна ратунда. Яшчэ адзін клойстер. Уф! А гэта ж складаненька будзе. Так. Ратунду мы не можам нічога сабе з гэтага дазволіць. Ну давайте тады хоць гэты пакой будзе. Я не буду забіраць молат, пакуль не знайду, куды яго выкарыстаць. Няма сэнсу, я рызыкую яго згубіць. Я і так ледзь-ледзь яго зрабіў. Так. Гэта мы сабе дазволіць не можам. Ну, на жаль, толькі гэта самае. Як ён? Забыўся, карацей. Вось ты. Гардероб. Нават не гардероб, а гэта просто шафа. Так. Тады. Вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна, я вам скажу. Не падабаецца. Картку мы ўсё яшчэ не атрымалі ніадкуль. Дарэчы, можам адчыніць сабе праход у апошні пакой, але сэнсу ў гэтым не шмат. Мы ўжо там былі. Дарэчы, можа быць, ён новае нешта прапануе, раскажа нам. Калі мы туды трапім. Ну, гэта малаверагодна, што мы сёння дайдзем туды. А, пакоі пайшлі. Блин, трэба было уважлівей глядзець. Так, давайте крокі. Атрымалі 10 крокаў. І яшчэ 5 наверх за бонус. І ключик. Так, мне падаецца, тут мы якраз таки не атрымалі. Spine і Pine. Spine гэта по типу хрящ, ну, по типу спіна, карацей. Spine і Pine. Вось гэта будзе у нас тады. У нас няма такого, не было такога. Гэта у нас пазіцыя 7 і 1. Новый запіс. 7-1. Pine і Pine. Розніца у S. Калі шчыра, на сёмым радку поўная бязглуздзіца. Ну, атрымліваецца. Spine і Pine я упэўнены. Тут нейкая поўная херня. SMTLL. Вось што у нас у гэтым радку атрымліваецца. Яшчэ раз пераглядаем. У нас тут ёсць? Time і tie. Гэта вось гэта была камбінацыя. Па типу час і гадштук. SMT? Не, SMTLL. Абсолютно безглуздзіца. Unreal Tournament К падтрымлівае 500. І колькі па прагнозах табе яшчэ праходзіць? Я не ведаю. Я адчыніў пад маёнткам яшчэ... Там пад маёнткам яшчэ ёсць адзін слой. Там свая праблема. Там, ну, нейкім чынам мне патрэбна, каб выпаў падыходзячы пакой, каб я мог увогуле паспрабаваць залезці ў падвал з іншага боку. Ну, карацей, свае складанасці яшчэ ёсць. Так. Мне патрэбна паварот улева.
Darkroom не падыдзе, мне падаецца, пад маю мэту. Бібліятэка. Ну, гэта адзіны варыянт, які я бачу увогуле. Давайте бібліятэку. Кніга прыехала. І купон у нас ёсць яшчэ. А што ён дае? Угу. Эканоміць грошы. Ну, добра. Гісторыя арэнды. Першае выданне. О, зноў кніга. Розныя эры. Замак Арынды, другая эра. Сімвалы гэтыя. Я думаю, што канкрэтна у канкрэтным момант нам гэта не карысна. Давайте я зраблю скриншотаў яе просто. І не буду зараз яе чытаць. Таму што я не вытрымаю, мне хопіць. Я ўчора занадта доўга чытаў тую кнігу. І гэтая кніга яшчэ кароткая. Так, але тут літаральна гістарычная штука, і я не ўпэўнены, што яна... Я думаю, што яна важна, але будзе важна тады, калі мы да пазл дабяромся. 4-я эра... 5-я эра знішчэння. Бягучая эра. Так, давайте праверу, што ўсё ёсць на месцы. То я ўсе скриншоты зрабіў. Наконт таго, колькі мне праходзіць, я ўпэўнены, што гэтую гульню можна прайсці за вельмі кароткі час, калі ведаць пазлы. Ну, і ведаць, што рабіць. Я думаю, што гэта гульня, якую можна тэарэтычна прайсці за пару гадзін. Ну, калі ведаць адказы, можна нават яшчэ хутчэй. Шмат чаго я даведаюся толькі тады, калі мне гульня напрамую гэта кажа, то бок яна ўжо не вытрымлівае, як доўга праходжу. Але я вельмі уважліва, без падказак з інтэрнэта па крыху праходжу. Таму яна даволі шмат часу займае. І мы ўжо даволі шмат гадзін у ёй. Так, я жадаў праверыць, ці захавалася ў мяне ўсё. Вось яны скриншотики мае. Вы ёсць? Так. Першая эра, другая эра, третья эра... Так, третья эра ёсць, четвертая ёсць, пятая эра ёсць. І бягучая эра. І ўсё ж... Так, ўсё на месцы, усе сторонкі я зрабіў. Гэта мы прачытаем, я прачытаю неяк у іншы момант. А зараз я вам уключу Люцика назад. Потому что он только что увлекся. Ось. Люцик з'явився. Улегся назад. Так, мы ўсё яшчэ можем даследаваць трохі, але мы вельмі абмежаваны. Так, можно взять аквариум, альбо заморозить то, что у нас есть зараз. Заморозить, я думаю. Давайте морозильник, карацей. Актывовал? Туда я пока не заходжу. Бляха, ён усё роўна актывуецца, а? Усё. Ну, гэта... Ён ужо актываваўся. Гэта у нас ёсць. Это мы ўжо адзначалі сабе. Гэта канец забега ўсё роўна быў бы. Таму што тут не толькі шмат, там картка нам патрэбна была, і картка не ўпадала. Ну, вядома, калі ведаць і спідраніць, дык можна і за паўгадзіны прайсці. Ну, тут ёсць проста гульні, напрыклад, як Alan Wake, якія, каб прайсці, ты ў любым выпадку доўга яго будзеш праходзіць. А гэтую гульню я ўпэўнены, ну, тут як бы з-за таго, што яна ўсё на пазлах пабудавана. Тут ёсць 4 анлока перманентных, якія ў мяне ўжо ёсць, якія паляпшаюць мае забегі і робяць прасцей. Я атрымліваю... ну вам там не бачна. Там катусь. Давайте катуся
Я, на жаль, яго перасунуць не магу, я толькі часова яго выключу. Вось. Справа знізу яшчэ. Паляпшэнні, якія з часам. Вось гэтыя 4, так. 12 залатых, якія атрымліваю ў пачатку дня кожнае. Вось тут яшчэ адзначана як перманентны мой анлок. Я магу гэтую лічбу яшчэ павялічыць. І гэта спросціць забегі. І зоркі, якія чым больш іх ёсць, тым больш розных эксперыментаў, тым больш розных штук я атрымліваю за кожную абсерваторыю. Вось, так што вось гэтыя бонусы, яны як бы мне спрашчаюць жыццё, і нягледзячы на тое, што я магу быць там, ну, тупіць колькі заўгодна сабе, гульня пакрыху становіцца прасцей. І там ёсць вельмі моцныя бонусы, чым далей ты заходзіш, тым больш моцныя бонусы ты можаш сабе... Не тое. Кота хацеў выключыць вам. Вось, тым больш, тым прасцей вам становіцца з часам. Так, я гэта пакідаю, і мне падаецца, на гэтым канец забега. Так, карткі ў нас няма, выхадаў у нас няма. Усё роўна у нас высокая верагоднасць тупікоў. Марозіва ўзяць. Да тут, што тут марозіва? Тут замарожаныя вось гемы ёсць. Не ведаю навошта. Добра, канец дня. Паехалі на наступны. Літрам мы шмат не набралі ў гэты дзень, таму што мы праходзілі літаральна там, дзе мы праходзілі дагэтуль. Мне бы левы бок закрыць вось гэты. Ратунда? Не, блин, можа быць і мог. Некаторыя. Даць-ка пагляджу на свой... Это... Ды не, літаральна адно і тое ж. Я літаральна... Вось гэтая... ну вось адна. Я бачу зараз толькі адную. Вось гэтую, там, дзе была шафа. Вось там я мог адчыніць для сябе новую літару. Давайте зараз праз лева пойдзем. Опа. Усё, збег. Добра. Поставлю вам аватарочку. Так, там павінна была прыйсці скрыня. Компас, маска і ключы. Няблага. Вельмі неблагі старт у нас атрымліваецца. Ну і у нас даволі шчыра шмат грошай. Дикое полюванне на кота радиофон. Так, ідзем на вуліцу адразу. У нас 29 грошай. Гэта літаральна, і гэта пачатак толькі забега. Мы літаральна толькі стартанулі. Грошыкі дапамагаюць, мы можам хадзіць у крамы. І крамы нам даюць розныя бонусы таксама. Можна і прадметы сабе набываць. Плюс у мяне зараз ёсць маска і компас. Неблагія прадметы для таго, каб далёка на поўнач забрацца. Вельмі неблагія. Так, давайте возьмем у гэты раз вось гэту штуку. Планы будуць каштаваць крокі замест гемаў. Такім, там, звычайна, нічога няма дадатковага. Блин, тут можна раскапаць. Так, ну, рыдлёўкі я не бачу, інструментаў я не бачу. Добра. У нас будзе даволі шмат крокаў у гэты раз. Нам дапамагае тое, што у нас ёсць маска. І мы будзем яшчэ зараз карыстацца актыўна гэтым самым. Тым, што мы будзем выкарыстоўваць крокі замест гэтага самага. Замест, як жа іх, замест гемаў. Таму можам браць даволі рэдкія планы. Нам вось гэта не патрэбна, таму што ён дае гемы, а гемы для нас гэта не вельмі важная штука зараз. Облас у хаце вельмі карысная рэч. У гэтай хаце 100% карысная рэч. У гэты раз я скарыстаюся ключом. Опа, грошыкі, ключыкі, гемы. Цудоўна. Тут можна ўзяць тупік. Кожны раз, калі вы выцягваеце спальню, вы атрымаеце 5 крокаў. У нашым выпадку спальні... У гэты раз будзем карацей пра спальні гуляць. Пра спальні і ежу у ідэале. Таму што мы паспрабуем шмат хадзіць, карацей. Так, чытальня, бяспека... Давайте бяспеку. Эксперимент пачнем. Хотя Чыран, ну, спать и есть. Падабаецца. Так бы ў жыцці. Так, картковая система.
Налады. Режим офлайн. Отчиненные. Есть. Далее подключаемся до связи. Ой, пароль, неправильный пароль ввел. Пароль Swan Song. Знову ж повторяємо те ж саме, беремо лабораторію. Доступ до термінала. Активний термінал, лабораторія. Протокол Blackbridge. Експерименти просто. Я чому так насідаю на експерименти, тому що вони дозволяють отримати перманентні бонуси. Я вельми сподіваюся, я ще отримаю ніякі. Отримати одну зорку. Ми отримаємо лист на пошту і розповсюдить бруд на дорожці, який можна копати потім. Зорки є, мені подається. Отримати зорку кожен раз, коли ви витягуєте спальню після вашої другої. Ми все одно будемо сьогодні активно користатися спальнями. Так. Спальні. Ось вона спальня. Ось цю спальню я візьму. Це добре. Експеримент поспіховий, і ми отримали зорку собі. Чудово. Так, у нас тут нічого нема. Ось гэта, почекайте, у мене така є? У мене такої нема. Знову гэтая холера, яку я не ведаю. Будем активно користатися спальнями. Оу май. Так, бачите, ложик. Так, глядите, мені потрібна допомога, чат. Гэтая холера знову випаузла. Я не упевнений, як я її з гальштуком зв'язати. Я не ведаю, настолько абстрактные речи мне в голову приходят з її, по типу тир. Ну, у нас есть, так? Тир и тай. Яны пишется. Тайр, тай. А чому тайр? Есть тир, по типу як уздровень. А чому тайр? Гэта накладно тайр буде? Ну, до речі, тайр, хутчэй за ўсё яно буде. А, ну, до речі, калі яно нават тир буде. И оно будет та же самая литера. Так что, в принципе, без розницы. Давайте тогда тайр и тай будет у нас. 3-2. Тайр и тай. Это важно, потому что у нас отрымливается тогда слово тут. Ну, и R мела больше за все сенсу. Крэк. Крэк это взломать альбо наркотик. Ну, тут, як бы, я думаю, взломать. Crack 8 safes. Узламать 4 сейфа. О, 8 сейфов. Лічба 8 гэта таксама не толькі сейфы, гэта лісты. Можа реально ў маёнтку. Это пісалася тир. Ну, тут шчыра розніца ўсё роўна ў одну літару і ў тую ж самую, так што гэта не змяняе результату. Так, нам патрэбна кухня будзе, таму што нам патрэбны паварот улева. Негледзячы на тое, што крама нам таксама вельмі карысна будзе. Што у нас сёння? Таматны суп, 5 крокаў за кожны чырвоны пакой. Просто 15 крокаў. Бананы. Давайте адразу набудзем... Блин, можа быць, мы знойдзем сабе зніжкі? Давайте, не, пакуль не. Блин, у нас левый бок усё роўна до конца не адкрыты. А нам патрэбна на 4-м радку першы пакой вось гэта. Яго не хапа. На жаль, мы туды не пранікаем ніяк пакуль. Блин, ужо карткавая сістэма. Ёпарасата. Тут зачынена. Так. Давайте дворык. Блин, а ён гемы дае, якія нам не патрэбны. Трэба будзе, можа, гемы абмяняць на што-небудзь яшчэ. Так. И давайте зараз вернемся увогуле назад. У самы-самы пачатак.
Ось так. Не, у самый початок вернемся. И правый бок отчиним, потому что у нас уже картковая система заявилась, а у нас карткой нават и не пахнет. Обсерватория, брейкер. О, вось гэта возьмем. Нам патрэбна уключить гараж и отключить картковую систему. Верагоднасць картак мы зараз подвысим наадварот. У системе бяспекі. Ну, трошки пазней. Так, гэта закрые. Давайте тады тупик зробім. Детектор пачаў працаваць. Так, гема у нас набирается, только гема нам не патрэбна. Цікава. Так. Какой бяспекі? Зараз мы зробім так, каб карткавай сістэмы было шмат у хаце. Мы зараз зрабілі такім чынам, што уся карткавая сістэма будзе адключана. Мы яе адключылі, і пры гэтым зараз, калі яны, вось налады, я павялічу іх колькасць, верагоднасць таго, што яны з'явяцца. Такім чынам я буду мець больш адчыненых дзвярэй наадварот. Ну, абсолютно адваротную рэч як бы раблю. Вось, высокая верагоднасць сістэмы бяспекі карткавай. Сістэма адключана, і у нас яны будуць гэтыя лічыцца ўсе адчыненымі. Такім чынам мы спакойна будзем хадзіць у большай частцы маёнтка, нават мы будзем менш ключэй такім чынам карыстаць. Вось она зараз адключана. Наперадзе у нас... Давайте вось гэты пакой. Абсерваторыя добра. Не, нам патрэбна больш шляхоў, і нам патрэбна шлях улева яшчэ. Таму адчыняем. Оп. Метал-дэтектар на ключ рэагуе. Я бяспеку свайго маёнтка гэтым людзям не даручыў. Я тут галоўную маёнтку, ён мне павінен належыць, так што ўсё ў парадку. Давайте калідор вось гэтая. Карткавая сістэма зноў, але зноў жа на маё шчасце я ўжо зламаў. Так. У меня атрымліваецца толькі, блин, усё тупікі будуць. Усё тупікі. Давайте ванную, что ли. Тут просто без розницы, что. Мы можем взять царкву и там... до речі. Ну, мы можем взять царкву и разбить там эту самую копилку. Нет, нахрен. Берем гэта. Гэта абсолютно бескорыстный покой, які я не разумею. Мне весь час падаецца, что тут можа быть нейкая схаваная штука. Ну, потом секреточка. Так, у меня есть літера на яе? А гэта покой ёсць. Это у нас літера была A. Так, ладно, A. Code и код. Добро. У ідэале, блин, заворот улева быў бы, але яго няма. Ну, тады спальні. Зноў жа. Выцягваем спальні, атрымліваем сабе дадатковы крок. 2 разы. І эксперимент актывуем, зоркі мы атрымалі сабе. І зараз яшчэ зойдзем і атрымаем сабе 10 крокаў. Ось. І ежа яшчэ. Ну, цудоўна, па кроках вернули. До речі, Фауст. Я ж забыўся, што ў гэтым пакоі Фауст. Глядзіце. Вось ён галоўную маёнтку. Мы на яго смех прыйшлі, ён настолькі громко глосна смяяўся з таго, што мы тут галоўную у доме, што мы знайшлі яго тут у выніку. Так. Ну добра. Ідзем далей. Это ліст, які мы уже чыталі. Нічога новага я тут не бачу. У мяне ёсць уже гэта... Так? Не, пачакайце-ка, у мяне няма тут літар. 2 літар няма нават. Гэта літара. Тут такое. Ну, гэта bass. А гэта...
Як гэта штука пробірка называецца, ніхто не ведае. Procession to Cavalry атрымлівае 900, дзякую вялікі. Давайте загуглю. Пробіркі як увогуле па-ангельску будуць. Пробірка. Пробірка. Tube. Test tube. Калі гэта tube, а гэта таб, бас таб, яе яшчэ так называюць. Я ж правильно, я ж не придумал. Давайте загуглю. Таб по-ангельску. Так, гэта яно. Яно яе яшчэ называюць таб. Гэта тюб, а гэта таб. Атрымліваецца. Гэта у нас мы у 5.1. Тюб і таб. І розніца у одну літару є. Па-па-па-па-па. Давайте я вам уключу гэта самае. Гэта у нас Т. О, пачакайце, гэта не Т. Гэта у нас розніца у І. Я нават не здагадваючыся, я думаю, што будзе тут будзе G, тут будзе I. Вось гэта абсалютна абсурдна. Вось гэта я нават нашаў, гэта плюсікам я ўпэўнены ў гэтай літары S. Gates 8. Gates crack 8. 8 gates, crack 8 gates. Gates, 8 gates. О. Чаму паўтараюцца гэтыя словы? Ну добра. Я пакуль не прыбіраю. Блін, а у меня тут калідор. Халера. Ну ладно, тады прыбіраю. Вось. Тут калідор просто далей, і ў калідоры няма, на жаль, нічога. Я працягваўся, трэба... Ну, мне быў патрэбны калідор, каб далей пахадзіць. Яшчэ нейкія прапушчаныя. Не, мне падаецца, нам патрэбна ў апошні радок ісці ўвогуле, каб нешта карыснае знайсці. Взять калідор, камісіонку патрэбна ўзяць. Нам было бы вельмі добра. Давайте я возьму. Так, бягучы эксперымент. Кожны за пакой мы атрымаем па зорках. Так. Павелічальнае шкло. У нас есть оно? Не, няма. Давайте возьмем. Яно таннае даволі. Набор гемаў бескарысная. Шуфля. Вось яна патрэбна нам. Гемы не бескарыснае і шкло застаецца. Ну, давайте шкло будем. Нехай. Так. Тады я вяртаюся трохі назад. У нас даволі шмат крокаў яшчэ застаецца. Нейкія кросворды піша замест того, каб гуляць. Весь маёнтак гэта одно вялікае паведамленне. У нас, на жаль, з-за таго, што складана забрацца на поўнач, у нас не хапае там больш за ўсё літр. Зараз, дарэчы, у нас самыя добрыя шансы просто пралезці на поўнач далей. Так, што я магу яшчэ зрабіць? Гэта... У мяне ёсць нешта гэткае? Кухня, мы можам набрацца крокаў на кухне, але гэта не абавязкова. У нас ёсць шуфля зараз, і можам у садочак, калі вернемся, там капаемся яшчэ. Ну добра, давайте на поўнач пакуль рухацца. Бойлерная. Більярдная. Бойлерная, мне падаецца, наш варыянт. Альбо можна перавыцягнуць іх яшчэ ўвогуле. Давайте перавыцягнем. Калідор. Ну, гэта адзіны зараз варыянт увогуле у нас застаўся тады. Не вельмі ўдала выцягнули. Так, калідор няхай застаецца, мы пойдзем назад за крокамі. Тым больш мы можам зараз выкопваць розную халеру. Мне, каб у падвале нешта рабіць, мне патрэбна... Так, вось на кухня. За кожны чырвоны пакой. У нас есть толькі адзін чырвоны пакой, таму таматны суп мы не бяром.
Сэндвіч ніяк не зменіцца, таму мы бяром яго зараз. Бананы мы можам сабе проста дазволіць, мы іх набяром, проста усе набываем. Вось. Усё. Усе грошыкі сышлі, 96 крокаў у нас ёсць. Падвал. Што ў падвале-то? Ён не гадамі тут, дарэчы, жыў, ну, гэты Фауст. Фауст тут гэта самае. Ну, усе зышлі з маёнтку, калі я сюды прыехаў. Але зараз ён 33 дні без нічога. Ну, зараз ён не гадамі, ён толькі ўсяго 30 дзён тут. Без усяго. Гэты хамяк. Так. Ну, я не вельмі хутка разваліваю гэтую гульню. Але ў той жа момант я і не спяшаюся, я пакраху. У мяне проста паралельна ідзе некалькі пазлаў. Мне патрэбна ўнізе, у бойлер, ну, у падвале, карацей, разабрацца з помпамі у ідэале, што складана само па сабе, таму што помпы атрымаць можна толькі пры пэўных варыянтах. Вось. У нас паралельна ідзе шахі, якія не вельмі пакуль складваюцца. Напрыклад, у гэтым забеге у нас няма ні караля, ні каралевы. Вось, увогуле няма. Не, дарэчы, каралева можа быць. А не, гэта проста бэдрум. У яе няма, па-мойму, там. Вось, і ў выніку мы як бы не вырашаем пазл аніяк пакуль. Так, распаўсюдзіць. Давайте Dark Room возьмем. І усляпую просто пацянем. У нас же ёсць святло, і у нас даволі шмат крокаў. Давайте вернемся. Просто вернемся, і ўсё. Мы просто включим святло у Даркруме, і все будзе ў парадку. Будем браць як звычайна. Добра, што крокаў шмат. Вось сюды. Толькі крокаў закумуляваў, што варта змяніць кота на кракадзіла. Не зразумеў. Чаму кракадзіла? Так, ну і вяртаемся назад. У Даркрум. Крокі, кракадзіл. Зразумеў, усё. Так. А што гэта у нас? Дзе, на што спрацоўвае? Вось ключык. Даркрум. Слухайце, можа быць, яшчэ я нешта прапусціў у Даркруме? Так, пятька. Усё яшчэ працуе. Набор адмычак. Добра. Гэта файная штука. Тут я ўжо оглядаў, я памятаю гэтую фота. Адно і тое ж фота ўзята некалькі разоў. Гэта фота зроблена ў кабінеце. Вось нават фігуру гэтага самага караля бачна. У яе нічога такога не бачу. Здаецца, гэта фігня. Ну, тая ж самая фотка, толькі размытая. Гэта пароль тут быў. Гэта мы ўжо адкрылі. Пароль 1128, но ён ужо не актуальны. Мы ўжо гэта ўжо рабілі. Тинкако. Фото зроблена ў ваннай. Навошта? Тинкако. Зноў жа тое ж самае. Requested yet another print of her ladyship. I assume for one of her rooms in the West Wing, as well as a large print of the enclosed photograph. That the last development was too dark. Окей. Это не вельмі карысная нейкая штука. Вось гэта, што у нас? Зялёныя мема, знойдзеныя ў пакоі Артлі, заўсёды хлусня. Зялёныя мема. Чакайце-ка.
Мы 10 хутчэй за ўсё хлусню ўвесь гэты час чыталі. Не, у мяне адзначана, што зялёныя проста хлусня. Але яны хлусня ў пакоі Хартлі. Ну, добра. Так, давайте на поўдзень пойдзем наадварот. Таму што там усё роўна закрытая частка маёнтка, і мы хоць штосьці карыснае можам ад гэтага атрымаць, напрыклад, там выкапаць нешта. Грошыкі. Ямы, якія нам бескарысныя. І нічога больш. Лабараторыя патіо. Распаўсюдзіць гемы. Нам бескарысны гемы зараз. Я не бачу. Лабараторыя... А, пачакайце, у мяне ёсць жа гэта самае. Благословленне. Давайте благословленне, таму што гэта... Ну, возьму лабараторыю толькі дзеля благословлення. Благословленне дадае одну зорку. Хоць штосьці. Так, о, соляріум давайте возьмем. Соляріум будзе даваць рэдкія пакоі. За большай верагоднасцю. О, і верагоднасць прадметаў падвысіцца. Цудоўна. Працягваем тады ісці на поўнач. Сёння план тады. Мы нармальна так пааткрывалі, у нас дастаткова, у нас 3 праходы ёсць на поўнач. На жаль, ёсць пустыя незапоўненыя пакоі, якія яшчэ маглі быць нам карыснымі, але ладно ўжо, халера з ім. Набор адмычак не спрацаваў, добра. Абсерваторыя басейн. Нам патрэбны басейн. Так, тут у нас грошыкаў трохі. Паспрабуем. Так, у нас літары ўсё. Можна, у прынцыпе, можна забіваць. Мяне 7-й радок трохі бянтэжыць у доме, але мы да яго пакуль не дайшлі. Так. Конференц-заля. Падабаецца. Давайте возьмем. Конференц-залі крутыя. Па-першае, дадатковыя праходы, па-другое, усе прадметы, якія будуць раскідвацца па ўсяму маёнтку, насамрэч яны будуць трапляць сюды. Так, ключ за кожны... Так, пошта. Бесконтактная дастава. Давайте пошту. Пошта крутая штука. На заўтра будзе дастава яшчэ адна. Лістоў новых я не бачу. Усё тое ж самае. Гэта, дарэчы, першы у нас 7-га ўзроўня. Давайте яшчэ пераглядзім лісты. Так. Ну, гэта я толькі бачу, гэта plain і pain. Ну, по тыпу пане. Гэта по тыпу вось шкло, якое кавалкамі выстаўленае. Яно paints. Паніраванае шкло, карацей. Паспяховых триггераў 5. А, ну так. Это, ну, триггер это ж актывацыя на ангельскай. Просто актывавацца. Так. Гэта правільна. L павінна быць правільнай. Ну, па ўсяму глядзячы. Просто гэты радок мае менш за ўсё сэнсу. SMTLL. Яна можа быць small, тады, калі T выправіць у цэнтры. Может быть, тут неправильная литера была. 7-3. Помпа. Блин. У нас все идет не туды. Давайте. Помпа няхай будзе. Зноў паспяховы эксперимент. Гэта вельмі важны пакой. Мы можам прыбраць ваду з рэзервуара унізе там, у гэтым самым. Карацей, у пячоры. Толькі, а ці можам мы поўнасцю яго? Не можам.
Тому що нам, каб з резервуара всю воду прибрати, нам потрібно 3, 6, 9, 10, 11. Ну тут 11 не буде ніяк. 3, 6, 9. Ми можемо зробити резервуари вельмі таким, ну, пустым. При гэтым у меня гэта яшчэ напоўнены. Не, гэта немагчыма. Мне патрэбна, каб вось гэта дадатковая штука працавала. А для гэтага мне патрэбна реально бойлерную атрымаць. А бойлерная не трапляе, халера такая. Вот же ж холера. Ну ладно, давайте заберем локер-рум, потому что у нас есть набор отмычек. Мы можем поспробовать отомкнуть усе гэтыя усе замочки тут. А я не могу гэтым карыстацца? Я думаю, набором отмычек можно поспробовать. Блин. Ну добра, тут конференц-заля недалеко. Мы можем зараз гэтым скарыстацца. Потому что вось яны ключики павінны былі з'явіцца. Я бачу вось яны з таго боку. А чаго так мало? Раз, два, 3, 4 усяго. Что за холера? Эх, ладно. Вось гэта самае складанае. Атрымаць сабе ў патрэбным месцы бойлерную. Потому что бойлерную мне патрэбна поставить 10 каля помпы, и верагоднасць гэтага ну, такая низкая ўжо. І гэта адзіны праход, які у нас застаўся, дарэчы. Галоўнае, каб не было тупика. Пакой румпуса. Нам патрэбны пакой румпуса. Так, грошики забрать. Где вы там? А вось она. Ну што, яшчэ одно прадказанне. Глядзім. As it was foretold, I am awakened at the sound of a dropping coin. You find yourself face to face with the great Alzara. And I suspect you wish me to look into your future. Yes, the fog is clearing. I see a shadow in the doorway. Silent footsteps in the hallways. An unlatched gate you did not open. A missing item you did not take. I see a young boy watched from afar. A young boy who once was brave, but now afraid. What you have heard here has been foreseen by the great Alzara. Until the dawn of the following day, I will have nothing more to say. Так. Пакуль што гэта не дае нам адказаў на пазлы, але трошки дадае напружаны момант, што за намі можа нехта назіраць. То хтосьці мы не адныя ў маёнтку. А вось гэта ўжо нейкая непрыемная ідэя. Ну, Фауст. Вядома. Так, у нас выбор невялікі, альбо грошы забраць, альбо абсерваторыю. Я беру абсерваторыю, таму што гэтыя самыя зорачкі. Наш забег і так ужо неяк это ламаецца. А, блин, мне патрэбна было по... О, вы паглядзіце, колькі зорак. 40 зорак. Ну, колькі эфектаў, а, адразу.
Ратунда. Альбо клойстер. Клойстер прасцей будзе. Ратунду трэба паварочваць. Давайте клойстер просто возьмем. І пам'ятаю, я прадказальніка ў Біошоке. Насамрэч не, я даўно вельмі праходзіў Біошок і не перапраходзіў яго. Так што у мяне ёсць крыху жаданне перапрайсці Біошок Infinite. Калі што, гэта Біошок Infinite гэта першы Біошок, які я прайшоў поўнасцю. Ну, па тыпу, потым я прайшоў першы і другі, а таму што мне вельмі спадабаўся Infinite. А вось канкрэтна першы Біошок калі ён выйшаў, ён у мяне так тармазіў, што я забіў на яго просто. Так. Усе дзверы ў калідорах адчыненыя. Давайте возьмем гэты бонус. Вось, і я тады не адолеў яго, я прапусціў. Так, пачакайце, у нас 8... мы можем уже збіраць тут. Блин, халера, я дрэнна абраў. Клойстер не мае партрэтаў. Блин. Адварот не зайшоў Infinite? Ну, вось цікава, так. Там першы Біошок, ён літаральна мне просто, ну, не ішоў нармальна, я адклаў яго. Не, ну пачакайце-ка. Гэта, у нас была тэорыя, што гэта хаус і хос, так. Гэта, не, гэта ўсё нармальна, там літара Т, вось тут она некая неправільная. Вось яны. Paint і Pint. Ну так я як придурок. Не, гэта я неправільна выпісаў. Розніца паміж Paint і Pint гэта якраз такі A. Усё правільна. Вяртаю вам гэту самую, выпраўляю сваю памылку. На жаль, у Paint'е выпраўляецца гэта балюча. Таму зараз будзе намазюкана. Гэта у нас small. І гэта плюс. І тады атрымліваецца 8 small. Гэта хутчэй за ўсё Gates будзе. Я маленькім адзначу. Gates. А тут хутчэй за ўсё I будзе. 8 Gates, crack, 8 saves. Small Gates, 8 Gates, crack, 8 saves. Что за халера? Я думаў, будзе нейкая інфармацыя карысная, але не. Вось. Я прайшоў першы, потым я пагуляў у другі, ну, то бок я прайшоў Infinite, а потым рэмастары першага і другога. Першы, другі неблагі, на мой погляд, ну, в прынцыпе, нармальна. Вось, але, зноў жа, гэта я гуляў ужо, калі я выгарэў на шутаны. Я нават Infinite, ну, не вельмі жадаў запускаць мяне, літаральна амаль сябра прымусіў. Вось, мне спадабалася. Вельмі крутая, я люблю скокі ў часе, гэта... сховішча, так? А ў мяне ёсць ключ? У мяне ключэй няма. Блин, так рэдка гэтае сховішча трапляе мне. Пачакайце-ка, мне падаецца, я адтуль картку не прынёс у папярэдні раз. — 11 крокаў засталося, калі што. Гэта бокс. Не ведаю. Крейт? Не. Ну гэта чарт, можна так чытаць, так. А гэта крейт, толькі я напішу занадта по-рознаму. Хлопік. Нам патрэбна яго данесці да любога тэрмінала, а бліжэйшы тэрмінал у нас дзе? Бачу лабараторыю, бачу пакой бяспекі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можна зрабіць гэта, гэта будзе апошняе, што мы зробім. На жаль, мы за доўгі час упершыню атрымалі... нічого, выбачаюся. Я яго лёгка забыцца, я ж яго не бачыў. Так. Тут што за літара можа быць? У нас есть по типу як бокс. Я не ведаю.
Гэта мы у 8.1. Я не ведаю, што гэта такое. У каго ёсць ідэя? Так, а дзе? Куды толькі што была ж? А, вось она. Так, сток. Яно павінна адрознівацца на одну літару, але не замяняць літару, а літара павінна быць лішняя. То бок ты дадаеш у слова літару і атрымліваеш звычайна па прынцыпу лева-права. То бок у левага слова, ну тое, што я заўважыў, у левага малюнка заўсёды больш літар, чым у правага. У выніку з левага слова патрэбна прыбраць одну літару, каб атрымаць правае. Вось такая штука. Ну, у мяне пакуль ну, не только. Самое блізкае, што я магу уявіць сабе, ёсць крейт, ёсць бокс, ёсць, што яшчэ яно будзе? Карго, можа быць як груз, па тыпу, не ведаю яшчэ. Крейт, дейт, зноў жа, ты замяняеш две літары, а ты павінен прыбраць ад левага слова одну літару. І гэтая літара, якая нам патрэбна. Крейт, рейд. Мне падаецца так. По типу рейтинг. Крейт і рейд будзе. Мне падаецца яно. 8.1. Крейт. Рейд. Атрымліваецца C у нас. Так. І у нас вось сюди пойдзе, так. Ну, добра. Гульня, ты будзеш адчыняцца сёння? Толькі не кажыце мне, што зламалася гульня. Ось, вярнулася. Так. У нас 11 кроков, у нас... клойстер я не могу поглядеть. Просто няма. У некаторых пакоях няма партрэтаў. То бок, калі бы я паставіў іншы пакой на месца клойстер, то я бы атрымаў партрэт там. Просто некаторыя пакоі не маюць іх. Вось і ўсё. Так, нам трэба вельмі стратэгічна. Наперад 2 крокі. Раз. 2. Направо. Раз, два, три, 4, 5. По прамой до упора, до кухни до самой. Это же ближайшие, так? Ну так. Раз, два, три, 4, 5. У нас 5 кроков, и потом мы робим еще 3 кроки, мы трапляем. Нам литерально на опошнем кроке мы доходим. Не продявбаться бы. Раз. 2. 3. 4. 5. Ежа у нас аніяка няма, мы можем набыць. Томатны суп можем набыць. Набыць. 10 крокаў і мы ў парадку. Усё. Крызіс прайшоў. Вось апошнюю ежу забраў толькі што, так. Ёсць дыск. Гэта перманентны апгрейд для выпадковага пакою. Nursery. В прынцыпе, вельмі неблагі пакой. Я яго, калі вось такія білды раблю на шмат крокаў, ён даволі моцны. Таму яго лепей за ўсё першым браць. Першы варыянт просто палепшаная nursery, і мы больш крокаў будзем атрымліваць, калі выцягваць будзем гэтыя спальні. У прынцыпе, я бы з гэтым пайшоў. Далей. Nurse Station. Калі у вас менш за 10 крокаў, вы ўваходзіце ў гэты пакой, выставляе ваши крокі на 20. Гэта можа быць вельмі моцна, і калі паставіць гэты пакой у цэнтры дзе-небудзь. То бок не першым яго выцягнуць, а наадварот у цэнтр куды-небудзь прыцягнуць яго. Тады у нас будуць бясконцыя крокі. Ну, амаль бясконцыя. То бок пакуль мы у дыстанцыі 20 крокаў, 20 крокаў да гэтага месца, мы можам сабе мець бясконцыя крокі. Што моцна.
што моцна. Толькі патрэбна, каб яна правільным месцы стаяла. У сярэдзіне маёнтка. Ідэальнае месца будзе. Так. А унутраная, так. Яна будзе зялёным пакоем становіцца. Калі вы выцягваеце іншы зялёны пакой, будзе з'яўляцца 2 гема ў гэтым пакоі. Ведаеце, не, я палепшую яе, літаральна зраблю тое ж самае, што яна робіць, толькі больш. Аб'юзная станцыя, карацей. Ну, так, яе можна аб'юзіць. Гульня, ў прынцыпе, як бы пра тое, што чым далей вы забіраецеся, тым прасцей для вас павінна быць жыццё. Вось, гэтую станцыю можна ў выніку бясконцыя крокі атрымліваць, але я думаю, што я пакінуў яе вось такой, якая яна ёсць, проста мацней. Мне падабаецца 5 крокаў за тое, што ты выцягваеш проста, ну, спальню, гэта ўжо моцна, і так увогуле 8 атрымліваеш. А шмат якія пакоі са спальнямі яшчэ дадаюць што-небудзь. У выніку давайце вось гэтую проста больш. І гледзячы на тое, што другая будзе проста мега моцная, калі правільна яе паставіць. Нават не гледзячы на гэта. Так, добра. Ну, у прынцыпе, і ўсё, так, атрымліваецца. А што я магу яшчэ зрабіць сёння? У мяне помпу я выцягнуў, гэта вельмі добра, але у той жа момант амаль бескарысна. А можна нешта набыць там на потым? Не, у мяне толькі кухня, так? А, вось ёсць клойстер яшчэ. Ну, можна. Давайте паспрабуем яшчэ. Трохі паходзім. У нас ёсць адзін пакой, які мы можам адчыніць. 14 крокаў у нас засталося. 13. Паўтараем на шлях назад. Там было вельмі важна дыскету гэтую даставіць. Таму што ў папярэдні раз я не адолеў, мне крокаў не хапіла яе прывесці. І за доўгі час у першы раз гэта з'явілася магчымасць зноў. Казино. Ідэальны момант для казино, таму што ў нас даволі шмат грошай. Так. Казино яшчэ дае грошыкі само па сабе. Калі б у нас 100 было, увогуле кайфы было бы. 73 у нас. На жаль, по-моему... Сенсе. А, вось. Я чаму нельга ўзаемадзейнічаць. Калі б у нас было 100 монет, мы маглі бы... Тут можна шмат чаго атрымаць. Я там нават узнагароду ўсе не бачу, але я бачу, тут ёсць перманентная ўзнагарода на 4. Арача я з іншага. А, ну вось оно. Рознага тут ёсць. Толькі сотні у нас няма. Вось о чым праблема. Давайте тады 20-ку. Потому что сотню я... Альбо. Мы ўсё роўно толькі 20-ку можем один раз прокрутить, правильно? Давайте паспрабуем тут накрутить больше грошай. Да, мы можем до 20 монет опускаться спокойно и будем у парадку. Оп, 6 монеток атрымалі. За 2. Крутим яшчэ. Яшчэ 6. Мы так можем, в принципе, набрать. Давайте вось гэту ролем. А, я не могу ее ролить. Потому что я гроши забрал. Фигня. Перекручиваем. Опа. 20-ка? А за что? 10 за... Ага, зразумеў. Давайте, оп. Ну давайте яшчэ. Блин. Продзяўбаў. Холера, ну ладно. Минус 20-ку я мог 20-ку уже вывести, але не. Так. Слабовато. Ну тут складана гэта нешта пераўтварыць. Таксама складана. А гэта што у нас робіць? 3 за кожную змяю. Ну такое сабе.
Альбо давайте один рольнем. Может, змея выпадет. Не. Змея. Перероливаем змею. Давайте еще. І ще. Не пощастило. О, ладно. Залежність. Так, блін, мені нема чого робити у майонтку зараз. Мені альбо зараз добре... Мені альбо виграти... О, до речі, можна спробувати зараз на ролі собі гэтую таку ловилку для змей. Не випало. Ми можемо опускатися до 20 золотих. Нам гроші зараз не потрібні. Ну, ось така ситуація. Оп, 5 монеток. Трохи у плюс прийшли. Лудик. Ну вы бачите. Будете надирать, как тут я это гэмблю. Оп. 6 монеток. Пока что проигрываем. Ну, в глобальном проигрываем. Давайте просто переролим полностью. Фигня. Так само фигня. Не? Не? Блин. Ладно. В основном больше проигрываю, чем выигрываю, я вам скажу. Дивно, так? У казино-то. Ну, в любому випадку, якби гэтай гроші просто нікуди пойдуть. Ну, яны прадзяўбуцца, так что... Тут лудоманія, карацей, гэта, мае пад сабой падмурак. Там свою маёнтку на своих автоматах сам сабе прагульвае. Ну, так в этом же і сэнс. Навошта яшчэ будаваць сабе казино ў сваім маёнтку, калі ты не жадаеш прайграць усё, што ёсць. Може пощастить? Не пощастило, ну ладно. Блин. Нешта. Нешта пачыналася няблага, скончваецца неяк так сабе. О, яшчэ 6. Халерненько. Гэтую выкруціць тут шансаў малавата, мне падаецца. Давайте, еще крутим. А, нет, а можно было хотя бы на одну монету. Блин, я мог вытянуть. Решаю все. Маловероятно. Вот это? Ну, давайте попробуем. Уже не. Ну ладно, давайте. Есть вельми низкая вероятность. Не, вообще. А вот это близко. Коли мы корону атрымаем на третьем, то это 100 монет. Не? Не? Не. Не? Три змеи. Как вы думаете, мне пощастить? Не? Мне ж не пощастить. Я, до речі, не люблю азартные гульни, потому что я не вельми такие. Я не люблю ни лотереи, ніякие штуки, тому що, ну, звичайно, у таких штуках больше проигрывается, чем выигрывается. Зараз у нас все равно по типу потрібно згубити яшчэ монеток. У ідеалі до 20 просто опустить нам колькость их, и все. Оп. 5, неблаго. Хоть что-то надо. Ну, мы проигрываем все равно. Мы почали с 70, как вы разумели. Давайте эту тройку заберем. Так что, в принципе, мы проигрываем вельми у хлам. Ледь отбиваем зараз. Ну, опошні некалькі спроб. Повністю можна переролювати.
Ну, вы бачите, пакуль мы до 20, до 20 не опустимся, смысла забивать, як бы, ну, по типу, не ролять няма. Ну, тут мы можем выиграть гроши, які мы все равно згубим. Так что... На. Оп. Добра, мне падае гэты варыянт. Калі што, хто не сочыць, злева ўсе штукі, мне патрэбна збіраць гэтыя камбінацыі, каб атрымліваць грошыкі. Пакуль, ну такое. Блин. О, ну хотя бы так. Адбілі гэты забег. Я губляю одну на той, каб дёрнуць ручку, і я спрабую хаця бы адбіваць тое, што я раблю. Блин. Цікава, ёсць нейкія бонусы по типу для казино? Ну... Для кожная лотерея гэта шуканство. Не, гэта 100%. Я... Таму мне трошки тошна ад лотерей. Так, 3 монетки. Ну ладно, няхай будзе. Я магу яшчэ дадаткова ральнуць нейкую з тых, якая ёсць, але максимум 3 разы, і кожны рол яшчэ каштуе 1 монетку. Я сам вырашаю, калі я забіраю грошы. Ну, по типу, калі наступіў момант забраць грошы. Да ё-моё, 3 разы змяя, сур'ёзна. Халера. Лепш слухай, была бы рэальнае жыццё, 100% бы ролу замовіў. Гэта настолькі відавочны выбар для мяне. Па тыпу лепей сабе нешта атрымаць, чым атрымаць просто надзею штосьці атрымаць, ну это херня нейкая. Дзе табе нічога не гарантуюць увогуле. Блин. Засталося 4 монеты, якія мы можам выкарыстаць. Две монеты. 1 монета. Ну все, гэта апошняя. О, і мы адразу атрымліваем 20 монеток. Ладно, гульня. Каліфорнію любіш? Так. Мне в прынцыпе, по типу, ролы так. Просто любые, абсолютно я вельмі люблю. Грошы толькі шкада, дорогие зараза. Ну, мы ролим далей, у нас 37 монет засталося. Ну, смотрите, до 17 ужо. А вось гэта цікава. Мы ў любом выпадку ў плюсе, адзінае, што я магу падвоіць гэтую лічбу. Ну, альбо так. Таксама падыдзе. 15 монеток. Мы на 50. Мы пакрыху адыгрываемся. Такое себе. Гэта 6. Цудоўна. Монеточки пайшлі. Я не ведаю, што я зараз разлічваў. Невядома для чаго. Так. Ладно. Перакручваем. Уф. Не, вельмі слабенько. Там вельмі складана нешта выцягнуць з таго. Оп, 10 монеток. Давайте-ка яшчэ трошки мы ў плюс пойдзем. 13 у выніку атрымалось. Ну ладно, падыдзе. Не. У нас ёсць зноў 30 монет, які мы можам выкарыстаць на гэтага бандыта. Давайте вот тут один раз рально. Не. Вероятность корон настолько низкая, что я не думаю, что я могу вытянуть. Скорее, 1 корона, то это добро. Так, вот это 3 монетки нам. Тут есть неблагая вероятность. Вось, отрымали 9 монет. Неблага. 32. Мы еще не отыгрались.
Щоб ви розуміли. Блін, ви знаєте, було б добре, коли б нам випала не совок. Ожидаю сказати совок, але ніякий штука, яку ось живьолок робить. Сітка така. Ладно. Так, не понял. Ну все, ми тут надовго. Я ні у плюс, ні у мінус не йду. Ну, зараз я десь на 50 захраз. По крахунам от отыгрываю еще. Так, добро. Не. Оп. Покуль не. Покуль ролим так. Не забираем гроши. Ну ладно, 10 так само нормально. Мы амали доигрались. Не. Мы тут надолго. 30 у нас... 40 навод монет стало. Тобто у нас колькість монет насамрэч подвялічваецца. Ну як подвялічваецца. Агульна у нас мета дабіць до 100. Ну, калі мы зможам дабіць до 100. Альбо прадзяўбаць усё. Ну, як бы... Альбо мы робім стаўку на рулетцы на 20-ку, альбо мы робім стаўку на рулетцы на 100. І вось тут вельмі важна, таму што там вельмі вялікі бонус за сотку, перманентныя грошы, а перманентныя грошы гэта вельмі спрашчае забегі ў гульне потым, ну, на зусім. Это важна, і я бы гэтым скарыстаўся. Учора чыталі, сёння гуляем. На вы што думалі? Розны геймплей. Ну, як гуляем, проигрываем мы в основном. Глядите, яшчэ 20. 84. $85. 94. Мы амаль на сотенке. Блин, трэба было яшчэ покрутить. Глядите. Зараз яшчэ крутанем. Яшчэ крутанем. Яшчэ крутанем. І ні халера мы з гэтага не атрымалі. 100. Я віншую нас. У нас роўна 100. Стрым не трэба замяняць на казино. Мы ўжо зараз... Мы зараз яшчэ выкарыстаем наши грошы. Што кідаем? Ставачка наша. Нам у ідэале толькі один пункт з гэтага ўсяго патрэбна. Заўсёды чырвонае. 3 разы чырвонае было. Ну ладно. Усё прадзяўблі. Дзеці, не гуляйце ў казино. Казино у вас усё адбярэ. Так, у нас апошні крок застаўся. Сэнсу ў гэтым ніякага няма. Ну... у нас нават крокаў няма на гэта. Оп, і у нас яно само па сабе скончыцца, так? Само па сабе скончыцца. Усё, конец дня, пачынаем новый. Блин, трэба было казино. У казино ж былі партрэты. Во я дурань. У казино былі партрэты, не праверыў іх. Правильно, я ж не праверыў, я ж іх не записываў. Нічога такога я не памятаю, як правераў. Ну так, блин. Засядзеўся за аўтаматамі і не праглядзеў тое, што патрэбна насамрэч. Добра. Дзень 34. Нашай лудоманіі. Нам адразу прыйшла пачка. Набор адмычак і гемы. І блага, в прынцыпе. Блин. Я гэтыя два крокі просто так, нават не два, там больш крокаў, просто так прадзёбваю кожны раз. Трэба падыходзіць і забіраць грошы, я на гэта забываюся. Оп, пайшла монетка ў фонтан. Бяжым ачыняць знешні пакой.
Вось гэта. Клеп. Зараз нам патрэбна, я вам адчыню іншую прыладу, дзе ў мяне там малюнкі. Вось оно. Вось гэта. І у нас была мапа. Зараз важная штука, нам давно гэта не выпадала. Зараз знайду, дзе яно было. Гэта вось кніга, невядомая нататка ў серверная 1100. Castle. Чамусьці, вось такая штука. Там можа быць важная. Вось гэта. Глядзіце. Тут ёсць нейкія катакомбы і уваход у тумб, карацей. Так. Мне падаецца, што тут нейкім чынам можна адчыніць. Можа быць, там дзверы адчыніліся. Лічна забаніць за азартную гульню. Ужо не забаніць, усё ў парадку. Так, давайте, карацей, паспрабуем спусціцца ўніз. Мне падаецца, там будзе гэты самы месца, якую трэба сцяну, якую разбіць молотам. Можа быць, тут? Нешта такое. Па выглядзе насамрэч не бачна. Ну, што нешта разбіваемае. Яны, звычайна, такі трохі прагнутыя сцены. Гэта ўсё можна запаліць тэарэтычна. Тут было прыгажэй і святлей. Гэтай статуі можна рухаць. О, мне патрэбна гэта самае павелічальнае шкло і батарэйка, по-мойму. Мне патрэбна запаліць тут 2 свечкі, тут адчыніцца праход. Альбо нешта такое. Нам патрэбны воркшоп. Уф, чихнуў, так чихнуў. Блин, ды зноў я забыўся вам. Альбо я не адключаю. Ведаеце яшчэ, што ускладняе маю задачу, калі я вам забываюся адключаць вось гэтыя, ну, прагляд розных штук. Тое, што OBS тупы. Вось, і тое, што ён завісае. І вось з гэтым становіцца праблема, таму што я ж не бачу. Ну, мне патрэбна на мой прагляд Твіча паглядзець, каб гэта заўважыць. Так, выглядае добра, нам толькі патрэбна гэтая запалка. І тут яшчэ ёсць, іх 2. Зразумеў, нам у любым выпадку 2 механізма з запалкамі, нам патрэбна гэтая штука, якая, як яна, па тыпу як, ну, я памятаю, што павелічальнае шкло і нешта яшчэ, по-моему, батарэйка. Толькі батарэйка не бачу ўжо, халяра ведае колькі часу. У ідэале зараз знайсці рэдкія пакоі, по-моему, яно сярод рэдкіх пакояў, так? Пакоі... Яно, по-моему, як шоп лічыцца, не? Знойдзенае механарыум. Незвычайна ні разу не выцягваў. Механарыум мае одну дзвер за кожную механічны пакой у вашым маёнтку. Гэта не гринрумы, гэта не праходы. Воркшоп, дзесьці тут, по-моему, так? Так, ён звычайны блакітны пакой. Блин, трэба паглядзець было яго, наколькі часта ён з'яўляецца. Незвычайны, ён рэдкі даволі. Таму яго не часта бачна. Так, давайте праз левы бок. Обеденная заля. Добра, хай будзе. Обеденная заля, калі вы дабіраецеся да канца, да 8-го паверха узроўня, тут з'яўляецца ежа нейкая. Так, лабараторыя, Перлор. Давайте Перлор, таму што там будуць гемы. Альбо не, давайте тупік возьмем в гэты раз.
Возьмем тупик, потому что ресурсов глобально больше. И монетка, и ключик, и гем. Идем отсюда. Дворик. О, воркшоп. Берем воркшоп одразу. Пощастило. І батарейка. Мені тільки зараз знайти гэты самае яшчэ. Як яго? Пачакайце-ка. Ай. Я ведаю, што гэтая літара ў воркшопе значыць. Гэта для мяне было загадкай, што гэта за халеры, чаму яна змяняецца, гэтая літара на камяне. Але ведаеце, што гэта? Гэта літара гэтага пакоя. Без малюнка. Ён просто кажа нам літару, вось, stairs і stars. Воркшоп дазваляе нам даведацца літару, нават калі мы не ведаем, зусім не ведаем, што знаходзіцца ў гэтай пазіцыі. Цікава. Так, воркшоп. По-моему, батарейка была. Батарейка и лямпочка. Не лямпочка, гэта. И павелічальнае шкло. По-моему, такое. Трэба толькі знайсці павелічальнае шкло зараз. У ідэале просто краму... Ну, я даволі часто ў краме трапляю. Обсерватория, патио. Давайте обсерваторию. У нас уже так шмат зорок, что мы с кожным разом атрымліваем усё больше и больше. У нас плюсы толькі растуць. Вось 5 гемаў, яблычки полепшаныя, кветачки, і гэта у нас яшчэ 3 крока. Ну, кайфы. Гринхаус. Вось гэта даволі карысная штука. Большая вероятность вытягивать зеленые покои. Зеленые покои нам потребны? Мне подается, не. Давайте вось гэтую возьмем. Каб адчыняліся коридоры. Собакины. Можно погладить. Добрый хлопчик. Ты добрый хлопчик. Так. И вось гэта. 5. Ладно. На жаль, рыдлёўкі нема. Ідзем на ўваход. І тут адчыняем. Там крамы. У нас у гэтым забеге будзе хутчэй за ўсё даволі шмат крам. О, не крам, грошай, таму лепей крамы. Ну, тупікі рабіць і крамы рабіць. Але тупікі трэба, ну, асэнсавана рабіць, на жаль. Абы як не атрымаецца. Опа, гемы. Крама. Вось яна крама. Рыдлёўка ёсць. На жаль, гэта ўсё. Павелічальнага шкла не будзе. Давайте, можа, соль сабе возьмем, каб ежа была карысней. І так пойдзем. Пакой бяспекі, але я ў яго не пайду. Вось тут паспрабую адчыніць. І тут у нас чытальню можна ўзяць. Альбо... вось гэты давайте. Вось якраз таки той які мы палепшылі. Кожны раз, калі мы спальню адчыняем, мы атрымліваем сабе 8 крокаў яшчэ. Дадатковых. Гэта кайфова. Так, монеткі і, в прынцыпе, ўсё тут у нас. Пачынаць эксперимент ці не? Як думаеце? Давайте эксперимент зладзім яшчэ. Так. One song. Доступ до тэрмінала. Глядзім лабараторыю. І протокол Блэкбридж. Цудоўна. Зараз пачнем эксперимент. Зноў жа паглядзім. У першую чаргу нас цікавяць любыя эксперименты, якія даюць перманентны эфект.
На жаль, я таких бачыў, ну, не толькі в Шимадзе увесь час. Додавать акварыумы ў драфт. Такое сабе. Дадаць один ключ за кожны калідор у вашым доме. Атрымаць один ключ, один гем альбо один золото. Рандомно. Давайте наступные 3 разы, калі мы адчыняем скрыні, мы будем атрымліваць по ключу за кожныя 2 калідоры. Вось так давайте. На жаль, няма ніякага перманентнага эфекта. Я думаю, яны таксама маюць рэдкасць, і гэта канкрэтна будзе рэдкі. Ну, вядома, ён жа ўсё ж такі перманентны эфект. Так, дворык. Можна атрымаць сабе гемаў і яшчэ і праходы. Самы аптымальны варыянт, потому што астатнія гэта тупікі. Опа. Раз, два гем. Раз, два. Табе адчыніць нельга, на жаль. Потому што у меня ключей няма. Оп. Лабараторыя. О, басейн. Ты мне патрэбны? Але мне з тобой пашчасціць, вядома. Проход. Давайте проход. У нас довольно шмат гемов, мы можем прымаць такие рашэнні. Так, с бассейном. Давайте пойдем. Видите что? Пойдем на полночь. Довольно далеко. Потому что я раз з'явіўся бассейн, у нас есть верагоднасць помпы и бойлерной. Я ждаю гэтым скарыстацца. Блин. Давайте 2 гема и распаўсюдзім золото по маёнтку. Так, мы же это уже читали, все второе. Ведаць бы пароли от сейфов, холера на их. Так, ну ладно. Распаўсюдзіць грошы по маёнтку. Drawing room. Давайте я. Спробую выцягнуць бойлер зараз. Альбо помпу. Давайте. Перевытягиваем. Блин. Чему такое слабенькое все? Чему так дрэнна? Нам один вариант, який подходит, это фойе, инакше он закрыется маёнтак полностью. Давайте фойе будем. Ну и раз такая справа, то тут уже без розницы. Куды? Гостевый покой няхай будзе. Крокі дадатковыя. І гем яшчэ пашчасціла. Угу. Вернуся назад. Идем назад. І праз коридор мы паспрабуем яшчэ выйсці. Ключа няма, на жаль. Кухня, спальня. Кухня не вельмі патрэбна. Давайте спальню. Будзе дадатковыя крокі зноў. І ў спальні, звычайна, не, павелічальнага шкла няма. Эх, падаецца, не будзе ў нас у гэтым забеге патрэбнага нам. Вось тут гэта канкрэтна вельмі моцны рандом. Каб унізе гэтую штуку адчыніць, мне патрэбна, каб мне пашчасціла ў маёнтку таксама. Вось, а там таксама ёсць праход, і хутчэй за ўсё гэта будзе скарот на ўсю гульню. То бок мы зможам адразу трапляць у дальнюю частку маёнтка. Магчыма. Калі яно працуе так, як я думаю. Коридор, царква. Давайте классный покой, потому что у нас уже шчыра вариантов не только. Так, школа зноў пачалася по новой. Першага класса.
Ну і ўсё. Можна нават не рабіць нічога тут. Ну, такое сабе. Застаўся адзін праход. І хутчэй за ўсё мы на гэтым забег скончваецца ў нас. О, орошки з'явіліся. А мы ключы можем набыць? Так, мы ж можем ключики набыць хутчэй за ўсё. Хотя бы один. Так. Один ключик 10 золотых коштує. А давайте отчиним. А може пощастить, і там можуть бути ще ключі. Оп, ми отримали ключ за експеримент і отримали яще серебряний ключ. Ну, не благо. Так, вось гэта мы возьмем. А, я не могу. Добра. Ух, як же дрэнна. Як же дрэнна атрымліваецца, а? Нам патрэбны паварот налево і направо ў ідэале. Казино даўно не бачыліся. І гэта адзіны варыянт, як нам загарнуць управо, ў прынцыпе, так што... Калі што, не я абіраў казино, казино абрала мяне. Так, ідзем далей. Веранда, адзіны праход наперад. Таму без варыянтаў бяром яе. Оп, шмат ключей. Можа, давайте скарыстаемся спецыяльным ключом. Спецыяльны ключ і шмат калідораў адразу. Срэбраны ключ пайшоў. Якая халера. Як же дрэнна. Дайте царкву. Няхай царква будзе. У царквы, дарэчы, есть даволі цікавы эфект. Мы у царкву, калі заходзім, мы губляем грошыкі, так? То як бы дрэнна. Кожны раз, калі ты заходзіш у царкву, хоп, і згубіў грошыкі. Але справа ў тым, што мы адчынілі вось гэтую капілку, якраз такі запаліўшы гэтыя свечкі. На жаль, апарата для запалівання свечак у мяне няма, бо мне ў падвале якраз такі яны патрэбны. І калі мы запалілі гэтыя свечкі, вылезла свінка-капілка. І яе можна адзін раз разбіць, каб атрымаць усе грошыкі, якія засталіся ў царкве. То бок мы можам накапіць гіганцкую нейкую колькасць на будучыню і потым гэтым скарыстацца. Так, шоурум для нас не цікавы варыянт. Распаўсюдзіць ключы па маёнтку. А варта ли? Давайте лепей калідор возьму. І вось сюды яшчэ возьму таксама. Лабараторыя, пентрі. Атрымаць ключ за кожную спальню ў маёнтку. А у нас іх 3 зараз, і гэта будзе 4 ключы. А давайте. Я, по-моему, ніколі не браў гэты пакой. Браў. Не, браў. Браў. Знаёма. Ключы ад машыны, якую мы ўжо не пабачым, хутчэй за ўсё. Зелёная татка. Есть 12 галоўных ключей. Але гэта хлусня, наколькі я разумею. Это мы ўжо маем. Хартли. Пакоі Хартли, нататкі ў пакоі Хартли хлусня. І гэта і ёсць пакой Хартли. Усё астатняе не хлусня. То бок зялёныя нататкі, яны праўда. У большасці сваёй. Трэба, ну, на гэта звяртаць увагу. Так, у нас шмат тупікоў. Давайте вось гэта возьмем. У нас 8 ключей яшчэ. Так, бачыце, які у нас цікавы маёнтак? У нас нейкая змяя атрымліваецца замест маёнтка. Так, акварыум. Я пакуль праходжу максімальна далёка. Вось наколькі я магу сабе дазволіць. Ёсць компас. Добра, але ўжо позна мне трошки. Не актуальна. Так, адчынілі ўсе праходы тут. Тым, што раскапалі. Кухня. О, пошта. Вось гэта карысней.
Ну і ўсё. Нам тут асабліва рабіць той няма чаго. Бойлерная. Ёсць. Хоць бы за бойлернай зараз, альбо ўлева-ўправа, гэта было бы просто цудам. Калі б нам трапіла помпа, ну, пакой помпа. Даже бассейн ёсць? Бассейн ёсць даўно ўжо. Блин. Волт. 40 монет нам патрэбна, мы будем гэмбліць, не? А нам няма чаго яшчэ там адчыняць, так? Набор батарэйкі, нам павелічальнае шкло патрэбна. Ну, давайте возьмем гэтае, таму што мы просто... У нас гемы скончваюцца. Я лепей гем пакіну, калі мне помпа трапіць, то гэта мы раптоўна выцягваем усё. Лабараторыя і вось сховішча. Давайте тупік робім. Партрэт... Дзякуй вялікі за партрэты, за нагадванне. Так. Партрэты... У нас няма да канкрэтна гэтага пакою, у якім я зараз знаходжуся. І партрэты яго. Так, нейкая раслінка і план. Альбо блюпринт. Print, blue. Хто ведае раслінку злева? Таму што мне ні халеры гэта не кажа. Абсалютна. Plant plan. Блин, ну гэта ж відавочна. Ну так, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, мафія. Так, гэта ў нас 8-5. 8-5. У папярэдні раз просто была асабістая раслінка, мы гэту же малюнак на яго зрабілі неяк па-іншаму. Plan. Тады тут Т. Зараз намалюем. Неяк дрэнна атрымліваецца пакуль. Дайте-ка зараз. Я покажу. Что у меня это... Не, это не тое. Не, это тое, только не тое. Вось это. Ну тут альбо count. Count small gates, 8 gates. Может быть так. Не упэўнены. Добра. Давайте яшчэ пакуль паколупаемся. Я байду у адваротны бок ад бойлернай. І вось тут паспрабую, спадзяюся, выпадзе гэтая самая помпа. Ласка помпа. Ну, холера. Не выпала. Давайте читальню. На жаль, чытання ніякага сэнсу, таму што далей у нас будзе якраз такі прыхожая, якую мы не адчынілі. Ну і нам не вельмі патрэбна яе адчыняць. Мы ў ёй ужо былі. Павелічальнага шкла таксама мы нідзе не бачылі. У краме шкла няма. Што мы яшчэ можам? А гэта тупік. Усё. Ну, мы адчынілі ўсё, што магчыма. Ну, шкада. Рацей. Мы тут не той, каб шмат што зробім. Давайте так, мы вяртаемся у гэтую самую, у пачатак. У самы-самы пачатак. У нас шмат крокаў, мы можам сабе гэта дазволіць. Яшчэ ключы можам скарыстаць. Зелёная. Кіркдарен гэта псеўданім, і гэта праўда. Кіркдарен гэта не хлусня. Гэта не хлусня была, таму што зялёныя нататкі толькі ў пакоях Хартлі хлусня. Гэта праўда. Слухайце, мне падаецца, яны тады гэтыя... як гэта? Штукі на адных і тых жа месцах кожны раз, не? Мне падаецца, яны не рандомныя. А у сенях ёсць малюнкі? Ты маеш рацыю. Так, зараз пойдзем. У нас пропущена... так, там павінна было быць. Павінна быць. Так, вось сюды. Трошки продзяўбаныя крокі, але ладно. Вось тут у нас
Як быццам бы планета і скрыня. Як я казаў, яно можа быць як карга, яна можа быць як бокс. Яшчэ нешта. Яшчэ нейкая прапанова была. Крейт. Можа быць create? По типу ствараць? Там же малюецца нешта, правильно? Там не просто планета, там малюецца. Create і по типу create. Мне падаецца, гэта самае пакуль працоўнае, калі у вас ёсць яшчэ ідэя. Чаму яе малююць? Ну вось, по типу, у нас яна трапляла як планета і самалёт. Але зноў жа сэнс, як бы гэтых штук можа змяняцца. Я думаю, што гэта create і create. Давайте туды пойдзем. Так, это у нас 9-9. У меня уже месца для нотатак по краху скончваецца. Create. У меня две сторонки толькі гэтых самых, толькі пакояў. Create і create. Так, і зараз я вам скажу, што у нас пакуль атрымліваецца. Тут у нас і дадаецца. Create і create. Тут, я думаю, count будзе. Типу, маленька адзначыў. Можа быць штосьці іншае. Дарэчы, мы можам вызначыць гэта зараз? Не, у нас там няма пакоя, на жаль. Добра. Гэтую мы не можам вызначыць, сюды мы не можам трапіць, гэта мы не ведаем. Апошні радок толькі ў нас. Астатнія плюс-мінус зразумела. Гэта small, і гэта дакладна. Тут gates, тут 8. Хутчэй за ўсё, але 8 паўтараецца 2 разы. Потым сейфы, 8 сейфаў, зламаць 8 сейфаў. Ну, карацей, нешта дзіўнае пакуль вымалёўваецца. Ну, ладно, ідзем. Налево. Гэта сюды. Яшчэ можам пакарыстацца пакуль ключкамі. Так, лісточак. Ну, гэта матэматычны пазл. Мне падаецца, ўсё ж такі яны паўтараюцца кожны раз. Альбо, як мінімум, нататкі паўтараюцца. Давайте один ключ пакіну. На усялякі выпадкі. Вось, дарэчы, тут ключик. Ладно. Карыстаюся. Окей. За ключикамі сочамі, іх распаўсюдзіла па ўсяму маёнтку, яны могуць быць дзе заўгодна. Так, гэта мы праверылі. Сюды. Опа, ключик. Казино пакуль не кранае. Мы ўсё яшчэ паспрабуем яго пароліць, таму што ён можа даць перманентныя бонусы. Ну, ўсё ж такі, як бы, крутая штука. Але з-за таго, што мы шмат чаго прайшлі, мы можам зараз пайсці ў наш склеп гэты. У склепе мы можам забраць грошы, якія ён нагенераваў, гэты склеп. Так, праз офіс, я так разумею. У меня, каб здаў мне змейкавы нейкі, гэта самы маёнтак атрымаўся. Так, і грошы яшчэ атрымліваем. Быў ключ у мінулым пакоі. Я яшчэ буду вяртацца, можа, спадзяюся, не прапушчу. Ключы не настолькі крытычна, як бы, ну, прапушчу і прапушчу. Не вельмі беда. Таму што ну, яны асноўныя, для чаго яны карысны мне, гэта прасоўвацца наперад. А зараз я нават не ўпэўнены, што мне хопіць, каб прайсці ўвесь маёнтак у адзін бок і назад. Таму што у нас вельмі шмат крокаў выкарыстоўваецца. Атрымліваем сваю малудаманію. Не, ты не зразумеў. Мы наадварот. Мы зараз пойдзем у склеп, забяром шмат грошай і пойдзем у казино. Мы стрымліваем яе літаральна да наступнага наведвання ў казино.
Мы зараз увесь забег зараз робім, толькі просто казино дае шанец атрымаць перманентны буст. Перманентны буст па грошах, што потым спрасціць любыя праходжанні далей. Так што, ну, тут як бы... Так, наколькі памятаю, месца для збору грошай было вось тут. Во, бачите? Тут нашай лудоманіі раздолье. Так, у нас 60 монет. Мы можем теоретично яшчэ раз сотку ральнуть потом. О! Можем яшчэ і копать. Так, давайте-ка тады проверим. Можа яшчэ што накопаем. Таму што я бы яшчэ схадзіў да зноў гэтых самых зачыненых гэтых яшчачкаў. Так. Да ну, як-то. Ну, у скрыні, карацей. Вось, я бы да іх дабраўся. І там ёсць верагоднасць золата. І мы яшчэ атрымаем золата сабе на нашу лудоманію. Так што, ў прынцыпе... Камень такой выступае. Не бачу. Ну ладно, тады пайшлі на выхад. Я нічога новага не знайшоў. Добро. Мне падабаецца гэты пад'ём па лесвіцах, бо ён аўтаматычны, то бок там ты просто наперад бяжыш і цябе выводзіць, таму што навошта гэта мне мышкай яшчэ і кантраляваць. Так, одну монетку абавязкова у фонтан. Не, я ўжо закідваў сёння. Окей. Так. У нас 55 крокаў, гэта павінна хапіць з запасам яшчэ. Нічого не бачна? Просто я ж грошы яшчэ распаўсюдзіў па маёнтку. Тут варта было б правяраць. Што са статуямі рабіць? Не прыдумалі. Статуі вельмі загадкавая штука. Іх можна круціць рукі, для тых, хто не ведае. Там ёсць статуі у гэтым самым. У склепе. Толькі праблема ў тым, што ну, мы можам круціць ім рукі ўверх-уніз. Падказкі на тое, у якім парадку гэта зрабіць, мы пакуль не знайшлі. Так, это у нас что? Пакой з трофеямі? Я нават не чуў так пра такі пакой. Ну, карацей, до 20 крокаў яшчэ можам атрымаць зараз. Карысненька. 21 нават. Трошкі пасалілі. Грошыкі яшчэ. Такой колькасцю крокаў можам спакойна пахадзіць туды-сюды. До такого моменту, як у казино прыйдзецца ісці. Ось яшчэ грошы. Мы можа большую частку нават гэтых грошай і адаб'ем яшчэ пакуль гэтае. Пакуль мы будзем просто хадзіць па маёнтку. Так што, можа быць, мы... Ну, сотню я сомневаюся, што мы набяром. Вось, але хаця бы штосьці. Прикольна пакой. На столах тут нічога не бачна. Ну ладно, ідем отсюда. На спінках? Дзе? Якія спінкі? Ага, ты маеш рацыю. Ты маеш рацыю. Для тых, хто не бачыў, ёсць пратакол Black Bridge, серверны пакой пад маёнткам. І там ёсць 3 чіпа, чіпі-чіпі, чапа-чапа, і патрэбна сабраць 3 чіпі-чіпі, каб атрымалася адна вялікая чапа-чапа. Гэтыя чіпы выглядаюць вось так, ну, па тыпу, адзін з іх вось такі, і ён там адзін устаўлены, астатніх у нас няма. Вось. Окей. Можа быць тут дзесьці схаваны гэты... Можа запаліць гэтыя... Блин, мне патрэбна гэтую запальнічку з сабой насіць, таму што мне падаецца, тут можна паназапальваць рознага і атрымаць эфекты яшчэ нейкія. Ну ладно. Неяк перажывем без чапы-чапы пакуль што. Няхай будзе там адна чіпі-чіпі. Так. Куды нам ісці? Вось сюды. Ідзем далей.
Нічого не пропустив тут. Ключей не бачу, грошиків не бачу. Не бачно. Там і ключей ніяких не бачу. У фойє так само нічого нема. Опа, ключик. Вось, і з гэтым у нас 45 крокаў, мы можам яшчэ ў пакоі з зачыненымі гэтымі яшчачкамі, як яны, шафамі мелкімі. Забыўся, як яны называюцца. Блин, я адзін забыўся, што гэтая штука жре грошы, калі я заходжу. Ну ладно. Так. Добра, яшчэ крокі. Трэба так сабраць чіпі-чіпі, каб зрабіць чампу-чампу. Без гэтага толькі так працуе. Без гэтага серверная не запусціцца і працаваць не будзе. Патрэбны чіпі-чіпі. Опа, нататачка. Гэта мы дакладна нататкі ў адных і тых жа месцах кожны раз. Добра, гэта быў апошні ключ. У нас 76 залатых, мы можам зараз зноў пайсці ў казино і пралудаманіць усё. І гэта канец забега, таму што у нас все закрыта. Так, вось гэта не працуе. І ён, дарэчы, палепшаны. Толькі ў яго можна рычаг можа ўставіць. Ну, нешта такое. Ён палепшаны ў сэнсе таго, што на ім прасцей гуляць. Вітаю, вітаю. Як гэта так, што ў цябе онлайн больш за арудзе? Ну, не ведаю, яно так здараецца. Давайте лудаманіць. Час на лудаманію. Ось так. І ось так. І ось так. Не пашчасціла. Так? Не, пашчасціла, вы глядзіце, адбіўся. Ледзь-ледзь адбіўся. Не? Не? Лудомания. Вот это. Заменим. Есть 3 монетки. Забираем и идем далее. Маловерагодно. Давайте. Пойти далей. Адразу зарабілі і добра. Наша мэта дабіць до 100 залатых. Зноў. Альбо прадзяўбаць усё да таго, каб у нас не засталося 20 монет. Усё дзеля таго, каб мы маглі атрымаць, паспрабаваць у казино, атрымаць сабе перманентны буст. Так, это ўсё фігня нейкая. Фігня. 3 монетки. Давай. Грошики. Халяра, ладно. Зараз мы зноў амаль у ноль уйдем і вернемся. Так. Пакуль не отбиваемся. Тут, до речі, есть неблагий вариант. Давайте поспробуем. Може выбью. Не? О, выбил, вы глядите. 9. Так, мы все еще зависаем на том же самой колькости грошей. Это не то. Мы ожидаем пермагчы. Так, 3 монетки. Все еще той же самый уровень грошей. Не. Халера. Ага. Есть. Не подвышаем мы нашу колькость грошей. Оп. Нормально. Зараз трошки больше было. Ну, трошки литерально там на пару монет. Довольно неблаго. Давайте. У нас есть 2 комбинации, в якой мы выиграем. По грошах. И нам выпадает ничего литерально. Да ё-моё. Ладно. Тут маловерагодно, але може випасть. І нормально ми так заробимо. Не пощастило.
Яшчэ раз верагодна зарабіць. Да ё-моё. Да і што ж ты будзеш рабіць? Оп, 6 монеток. Хоть трохи адбіліся. Лудоманія. Лудоманія. Добре, забираємо. Усё яшчэ не перабіваем. Мы пачалі 1076-77, я там не вельмі уважліва лічыў. Пакуль мы ўніз ідзем. Дайте мои гроши. Отдавайте гроши. Не. Ніяк мы просто на приблизно на одним узроўні трымаемся і ніяк ні туды, ні сюды. Не, не буду больше крутить. Фигня. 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 Нормально. Хай буде. Есть верагоднасць на вельмі добры прыз зараз. Але верагоднасць вельмі нізкая. Блин, ну ладно. Я пошастила. Не, херня. Фигня. Фигня. А цікава, гэта падваенне яно працуе некалькі разоў. Зараз я паспрабую, гэта будзе хутчэй за ўсё марнаванне грошай. Не выпало. Змеі просто зануляюць, вось, поўнасцю яно зануляе, як бы, верагоднасць таго, што я перамагу. То бок яна ўсе грошы забіраюць. Калі хаця бы адна ёсць. Вось зараз, напрыклад, у мяне было бы 10 монетак, але змеі забіраюць усё. Вось, але іх можна лавіць. І калі ты іх ловіш, блин, ну, верагодна, што я тут перамагу. Не. Ну, хоть так. Мне падаецца, у гэты раз мы так не адаб'емся, як у папярэдняй прыгожанька. Яшчэ можна паспрабаваць. Не, блин, 3 разы нічога выпало. Вось, у папярэдні раз мы да 20-кі апусціліся, мы зараз спрабуем прасадзіць усе грошы да 20-кі і паставіць альбо 20-ку, альбо сотню. Ну, то бок у нас ёсць там у казино можна выкарыстаць альбо сотню монет, альбо 20-ку монет. І я гатовы прасадзіць усе грошы, пакуль мы да 20-кі не апусцімся. Блин, мы пачалі даволі... Мы пачалі 76, мы зараз далей ад гэтай мэты. Так. Оп, нормально отбились. Змея? Ну, калі ласка, змея. Ну. Не. Есть верагоднасць. Не, давайте. Занадта недастатковыя выйгрышы. Сетка. Калі бы сетка выпала, ну ладно. Верагоднасць яе даволі нізкая. Не. Мы нічога з этого не выйграем. Сам малаверагодна. Ну, сетка была бы вельмі файна. Але верагоднасць яе, ну, такая сабе. Да что мне нават и близко ничего не выпадает. Реально казино клятое.
Все гроші забирає. Ні. Оп. Неплохо. Но... Да что, войскари короны потребны? Их нема. Так, это 6. Неблага. К этому мы закрутим и можем отрымать себе трошки больше. 12. Цудовно. Вельми неблага. Ну, тут еще можно покрутить. Ну ладно. Маловероятно. Фигня. Змеи доволі активно трапляють. Мне може пощастить зараз. Не випало. Засталося 15 монет. 14. Добре. 20 монет засталося. Двадцать 22 монеты засталося. Двадцать 7. Двадцать 6. Як добренько. Почекайте-ка. А, мне ж може змея випасть, так? 40 монет. Так, ось вона змея. І гэта павінна перароліць змею. Добра. Атрымліваем 40 монет. І мы перабілі ўпершыню зараз з таго, з чаго пачалі. У нас 63 монеты ёсць. Мы альбо до сотні доб'ем, альбо не. Тут уже як пощастить. Раптоўна адыграліся. А, это я тут хрененько зробив. Так. Тут не вытягивается. Ніяк. Две змеи. А что, коли мне выпадзе гэтая? Клеточка, а? Не. Я думаю, что не выпадет. Тут можно отбить хотя бы вось. Не. Знову багато і знову ми губляємо все. Не, маловероятно. Магчыма. При гэтым две комбинации нам подойдут. Тому можно ризикнуть. Не. Не пощастило. Оп. Давайте забираем гроши. Десятка, так десятка. Нейкая лухта выпадає нам. Лудоманія. Лудоманія. Опа, яшчэ 40. І мы маем дастаткова для таго, каб прасадзіць гэта ў рулетцы.
Рулетка? Ну что, ризикуем. На сотню. Скажи, ласка, перманентний апгрейд, а? А? Чому червоне кожний раз? Чому кожний раз червоне? Это колькі ми разоў ужо? 4? Верагоднасць, па ідэі, 50 на 50, правильно? Тут 5, так 6, 6 на 6. Ну, па ідэі, павінна быць у наш, ну, по типу, хаця б один раз павінна было выпасть уже. То калі яно падтасаванае, а? Халера такая. Ось, нам просто нічога не выпадала, у нас толькі чырвоны сектор кожны раз. Эх. Увогуле, ну, глобальна мне не патрэбна нічога з гэтага. Ну, вось гэта ўсё мне не патрэбна, мне патрэбна вось гэтая штука перманентная. Але тут сказана, што два бесплатных, ну, два разы можна яшчэ пакруціць бесплатна. То бок тэарэтычна мы можам, ну, верагоднасць даволі неблагая, яна ёсць, што мы можам трапіць вось на гэты сектар і потым, ну, трапіць сюды два разы яшчэ. Ну, ты глядзі, грошыкі-то я прасадзіў, але як бы я бы іх і так згубіў, так, потому што гэта канец забега і тут няма больш чаго рабіць. На жаль, я не змог ачыніць у гэтым самым, як яно, у склепе я не змог ачыніць скрытыя праходы, але я ведаю зараз, што яны там ёсць. Гэта вельмі важна. Нам бы атрымаць яшчэ запальнічку, і тады мы можам там спакойненька ачыніць два праходы. Два праходы там ёсць. Гэта вельмі круто. Вось, на жаль, я туды не трапляю. Ну ладно, давайте тады конец дня. І я буду перадаваць вас далей. Паглядзім, хто чым займаецца, і я вас перадаю. Так. На твічы у нас зараз ёсць Рудзі, які гуляе ў Стэнлі Парабл, Шаграэль у размовах, і ўсё. Давайте я вас да... А што ў размовах у яго, дарэчы, Шаграэль, давайте зазірну аднім вочкам. Ён агучкай займаецца. Толькі я не магу зразумець чаго. Я не вельмі магу зразумець канкрэтна, што ён агучвае. Вось, калі вам цікава, можете завітаць да Шаграэля да агучцы, а я перадам вас да Рудзі. Давайте шатаут зраблю. Давно Шаграэлю шатаут не рабіў. Шаграэль. А у яго ж там ніякіх прыпісак больш няма? Шаграэль Бай ёсць. Ёсць там. Эшсуд предалесность мертвякоў. Добра. Можете завітаць да яго. Вось шатаут да Шаграэля, каб вам была спасылачка. Зручненькая. А я вас перадаю да Рудзі. І жадаю вам добрага дня. Заўтра працягнем хутчэй за ўсё Blueprints. У нас як бы мы па яго праходзім, але ўсё бліжэй, але ўсё ніяк не пройдзем і не пройдзем. Я спадзяюся, мы можам прабіць яго раней ці пазней. Вось, і пабачымся заўтра. Добрага вам дня.